Вітаю усіх. Дякую, Вялікі Вячеславович, дякую, Вялікі за біце. Вітаю усіх. Сьогодні починаємо Dark Detective. Починаємо, я не ведаю, яка по памірах. Може бути, сьогодні і скончимо, халяр його ведаю. До речі, давайте одразу поглядім. How long to beat? Заходимо, глядім. Dark Detective. Detective. The Secret. Салями. Привікраю. Піша, што яна поўнасцю выканання ўсяго 2,5 гадзіны, так што тэарэтычна мы можам усю яе поўнасцю прайсці. Я набыў яе ў бандле разам з другой часткай. Для тых, хто не ведае, то я сам не ведаю, пра што гульня. Па сутнасці, гэтая гульня пра качак, пра дэтэктываў і пра каламбуры пра качак. У асноўным. Будзе шмат каламбураў. Гульня ёсць абмежавана даволі маленькім наборам моў, бо у яе, па сутнасці, даследаванне і дэтэктыўная частка, пазл, яна зроблена на моўнай базе. Так? Таму, па сутнасці, тут толькі 4 мовы. Карэйская, кітайская, нямецкая і ангельская. І прыйдзецца і пра салямі. Так, і пра салямі. Маеш рацыю. Мега падзержкі. Вітаю ўсіх, вітанкі. І, па сутнасці, я не буду паспяваць перакладаць усё, вы бачце, але гэта прям каламбуры складана перакладаць. Я буду некаторыя прям самыя смешныя тлумачыць, якія мне пададуцца самым прям вартымі таго, каб патлумачыць, калі не будзе паспявацца, і буду расказваць асноўныя падзеі з таго, што адбываецца. Але, ведаеце, як гэта, антураж, як бы асяроддзе яно будзе ствараць такую трошкі шалёную атмасферу, таму будзем з ёй як бы існаваць. І яшчэ пра нейкі сакрэт. Ага. І яшчэ нешта, пра качак, пра дэтэктыў, пра салямі, пра нейкі сакрэт. Тут ёсць яшчэ слова «з», і яно самае загадкавае, мне падаецца. Добренько. Давайте пачынаць адразу, таму што я не ведаю, што мне яшчэ на як уступ сказаць. Абсалютна не выяўляю. Хаця, ў прынцыпе, нас яшчэ не падсабралася. Можа, каб людзі не прапускалі проста пачатак. Яшчэ трошкі падтрымаць інтрыгу. Давайте, можа, арганізацыйнае што-небудзь распавяду. У нас асноўнае, што мы праходзім зараз, гэта Hollow Knight. І у Hollow Knight асноўная мэта будзе ўсё яшчэ прайсці поўнасцю, у нас не выканана канцоўка з зяннем, і хочацца выканаць шлях болі. Плюс есть DLC, якое таксама можна выканаць. Хаця не ўпэўнены, можа быць, DLC зробім па тыпу дзесьці паралельным, напрыклад, просто пад настрой, таму што пакуль яно розбіцца даволі проста. Вось. І у мяне ёсць жаданне у Hollow Knight, калі мы знойдзем, калі у нас будзе нармальна атрымлівацца, то я жадаю паспрабаваць зрабіць ачыўку, прайсці гульню за 5 гадзін. Там 4-5 гадзін, не памятаю, колькі дакладна, ёсць ачывачка. Мне ёсць жаданне яе выканаць. Вось, і гэта я буду, можа, рабіць на стрымах. Хочацца на стрымах рабіць. Трэба прапланаваць будзем маршрут, якім прайсці гульню і як выканаць. Таму што прайсці гульню за 5 гадзін гэта, па сутнасці, дабрацца да Hollow Knight і забіць Hollow Knight, не абавязкова рабіць самую лепшую канцоўку. Вось. Такая штука. Там ёсць, канечне, яшчэ больш брутальная, на мой погляд, яшчэ больш брутальная. Гэта на 100% выканаць усю, на 100% выканаць гульню за 20 гадзін. Вось, гэта прям жорстка, але яе мы рабіць не будзем. Я думаю, мы спакойна, можна 5-гадзінную спакойна зрабіць. Ось, сакрэт, з каго ўсё ж такі зроблены салямі. Так, гэтым, я думаю, нам з самага пачатку раскроюць. Завязка-то сюжэтная павінна быць пра гэтых самых дэтэктыўная, правильно? Вось. Добра, народу падсабралася, вітаю ўсіх. Вітаю, у нас сёння Dark Detective. Я спецыяльна пераб'ёчка на арганізацыйнае. З арганізацыйным, глядзіце, наконт гулень пасля Hollow Knight. Вядома, што выйдзе Styx у наступным месяцы. А яшчэ на панядзелак. На панядзелак мы будзем гуляць не ў Таўматурга, таму што, па-першае, да Таўматурга мы вернемся, не перажывайце. Але ёсць такая штука, я атрымаў, нарэшце, там разабраліся, я атрымаў промо-ключа ад Міо, штосьці там, божах мой, вылетела з галавы зараз. Пра гэта шла гаворка амаль увесь тыдзень, я абмяркоўваў яго.
Мне, карацей, паабяцалі ключ, і ключ выдалі далёка не адразу. Mio Memories in Orbit. Даволі прыгожа выглядаючы платформер, а сутнасць у тым, што мне выдалі ключ на яго, і я, калі нагуляю і павыконваю пэўныя квесты ў гульні, мне выдадуць ключы, якія я магу вам раздаць. Колькасць ключэй я так і не зразумеў, шчыра, не вельмі да канца ўсё разумею, як гэта працуе, таму што ўпершыню такое. Я дагэтуль, калі мне закідывалі розныя прапановы, я адмаўляўся, але гэтая гульня выглядае цікава, прыгожа і даволі салідна. Вось, потому што дагэтуль былі такі, ну, тыпу, гульня на 5 чалавек. Ну, тыпу, 5 чалавек пра яе ведае, і ўсё, больш ніхто. Вось. А вось гэтая падаецца плюс-мінус такая, як бы, кайфовая, і мне цікава. Я захацеў яе паглядзець, за прапанову закінулі, я зацікавіўся. Вось, так што, можа быць, мы яе паспрабуем, патыркаем. Я, атрымліваецца, дамовіўся, мне выдалі гэты ключ, і я магу, можа быць, потым атрымліваецца, я неяк з вамі гэтымі ключамі ад гэтай гульні падзялюся. Вось такая штука. Я думаю, гэта даволі важна. І я гэта зладзім стрым па ёй у панядзелак, то бок замест таўматурга. Таўматург у нас будзем вяртацца да яго, тым больш, што мне будзе, я калі ўжо пайшоў да рэпетытара, я думаю, гэта дадатковая тэма, якую я магу абмяркоўваць з рэпетытарам і яшчэ новыя словы закідваць. Ось, так што так, ну, файненька. Так, чаму лічыш, гледачы не вытрымаюць 20-гадзінны стрым? Я думаю, што... Не, пра 20-гадзіннае гэта брутальнае выпрабаванне, проста само па сабе, таму што 100% гэта даволі вялікі чек-ліст. То бок, калі спідраніш, то прасцей, калі ў цябе абмежаваная колькасць мэтаў, якія ты павінен выканаць, напрыклад, 20 мэтаў у цябе ёсць. А гэты самы Hollow Knight на 100% гэта пыласосіць. Гэта пыласосіць 20 гадзін, ну, па сутнасці, і як мага хутчэй, то бок не тупіць нідзе. То бок прадумаць маршрут, у якім ты збярэш анлокі як мага хутчэй, і запыласосіш усё, што можна, максімальна эфектыўна. Гэта планаванне маршрута для 20-гадзіннага стрыма, гэта прям жорстка. Вось. Ну, я проста не жадаю планаваць гэты маршрут. А так яно робіцца, просто што падрыхтовачная частка нудная, я не жадаю гэтым займацца. А вось прапланаваць гэта самае 5-гадзіннае праходжанне мне цікава будзе. Вось, я пасяджу і прапланую, тыпу, ну, адчыню, там хтосьці скідаваў мапу нейкую па Hollow Knight'у інтэрактыўную. Я прапаную маршрут па апгрейдах і як нам прайсці, каб зладзіць маршрутик. І, можа быць, нейкія запасныя маршруты на выпадак, калі штосьці будзе не атрымлівацца. Ось. Я думаю, гэта робіцца. Ось, вітаю, Юджин. Я не ведаю, я, можа, павітаўся, не павітаўся. Я думаю, усё, з арганізацыйнай часткай на наступным тыдні ў выніку Mio Memories, чамусьці Mist in Orbit, мне ўсё хочацца сказаць. Memories in Orbit мы пагуляем у панядзелак. У аўторак, сераду, гэта будзе Hollow Knight, мы будзем даскончваць гульню. Шлях болю можа заняць не адзін стрым, шчыра, я думаю. Спакойна можна прасядзець адзін стрым і поўнасцю і не зрабіць яго, я думаю. Вось. Таму я думаю, што гэта можа заняць не толькі наступны тыдзень. Чацвер-пятніца, як звычайна, у нас па звычайнаму раскладу, гэта тое, за што вы галасуеце. І, дарэчы, наконт таго, што галасуеце, на 112 аперейтара адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі, Барыс Геннадьевич. І вітаю. Вітаю, Вітанчык. Ну што, усё, падсабраліся? Пачынаем. Так, жадаем ли мы, каб дыялогі самапрасоўваліся? Не жадаю, каб яны прасоўваліся наперад, бо я буду перакладаць і тлумачыць, можа быць, нешта. Рэжым гісторыі. О, сапраўдны дэтэктыў. О, рэжым сапраўднага дэтэктыва. Давайте. Я думаю, што гэта якраз яно, як гульня планавалася. Life wasn't easy. Зараз будзе нуарны дэтэктыў пра качку дэтэктыва. I was a freshly divorced duck, not able to pay next month's rent. Як звычайна, дэтэктыў, якога ўсё дрэнна. Not that I had paid Жыццё for не it this здалося. month yet. My І грошай не brain хапае. felt foggy, and I was trying to remember. І ён павінен яшчэ курыць і быць алкаголікам. Вось такое прыкладна. Поўная камбінацыя павінна быць. Where did all my money go? I had to retrace last night's steps.
Детективная справа. Куди зникли усі наші гроші? Наша перша справа. Deductions. Ну, я так і думав, карацей. Каламбури, ви розумієте. Коли ви бачите здесь тих слово «дак», ви розумієте. Яно там бути не повинно. Так, важна частка детективної праці. Так. Треба банкіра перевірити. А, ну так, у попередній раз. Фонтани ще треба перевіряти. Я ведаю. Я у Hollow Knight навчився. Так. Подказки треба. Треба знаходити уліки. І ми, просто оглядаючи локацію, ми будемо отримувати собі більше улік. Так. Угу. Добре. І нам, по сутності, треба на словах собрати те саме. Бла-бла-бла, ну гэта я хутчэй за ўсё. Трэба падказкі. Мы патрацілі апошнія грошы для таго, каб... Зразумеў. Ну так... Оу. Яна літаральна... Я гэтага не заўважыў у трэйлеры, але як яно перасоўваецца прям... I won't be needing this badge anymore. I guess I can keep it as a souvenir. Добра, ён калісьці працаваў job as the duck detective isn't going any better though. Давайте я... Гульня нешта заглосна, не? Яна мяне не перабівае, таму што мне ў вушах перабівае. Я, калі ён пачынае казаць, я прям сябе не чую. Памяць у яго ёсць? Ну не, гэта не настолькі брутальна, як Disco Elysium. Ён калісьці працаваў у паліцыі, але наконт таго, куды грошы зніклі, у яго амнезія дакладна. Well, if things keep going badly, I can always sell it online. Так, давайте, можа, налады, аўдыо і агульна гук вось так дзесьці зробім. Кажу, добра. Мне падаецца, так яно больш збалансавана. Паслухаем яшчэ, як яно будзе падчас, дзеянняў нейкіх, таму што перабівала прям, я сабе не чуў. Sweet, spongy loaf. You keep me safe at night. Добра. Ён на хлебе спіць, не пытайце. I can't believe Anna actually filed the divorce papers. Ён яшчэ, ён развёўся і карацей. Як звычайна, ўсё дрэнна. Тут. No messages. І справы ніякай няма. Усё дрэнна. Усё дрэнна. I took that photo of her in a secluded tulip field. На Space Rangers отправляют 2500, дякую, Ріки. We spoke for hours under the stars that night. And now she doesn't even answer my text. І яшчэ 100. Што у нас увогуле у топе адбываецца, чат? Я зараз скутенька гляну. Так. Space Rangers у нас на першым месцы, Nox на другім, Цивилизация 5 на третьем. Усе даволі шчыльненька, Адзіная ўжо Divinity Original Sin 2 далёка, яна больше за 10 тысяч, каля 10 тысяч назаду. І, в прынцыпе, ўпёрся у нас 39500, яшчэ больш. Вось, топ-3 у нас даволі шчыльненькі. Так, нагадваю, што галасаванне скончваецца праз 1,5 гадзіны. Я, як звычайна, хутчэй за ўсё не заўважу, таму што я так і не зрабіў, не было часу зрабіць гэтую. Не было часу зрабіць у боце гукавую штуку, каб пад канец таймера штосьці гучала, таму я магу прапусціць. Вось, таму што мне адзіны спосаб даведацца пра гэта, паглядзець на прагляд, які зараз капец як незручна знаходзіцца для мяне. Мне прям незручна глядзець на свой же стрим. Ось. Мне патрэбны другі манітор. Прям патрэбны. Таму што гэта ўжо становіцца занадта доўга я сяджу вось так. Незручненька. Так. На што мы патрацілі апошнія грошы? Сказано, што мы сабралі ўжо ўсе падказкі, так? Але я не разумею, куды мы маглі патраціць усе грошы. Так, дэтэктыў патраціў усе...
Як я можу виснову зробити? Ён же просто ми набрали зараз рандомний No набор. messages. This fresh. Oh. Мені подається на хліб. Давайте на хліб для себе. Yeah, Правда? not my proudest moment. Ага, зрозумів. But Гэта будзе даволі... most helps me to forget. Гэта будзе даволі складанае. Ну, калі яно вось такім стылі будзе, то гэта літаральна я недакладную інфармацыю атрымліваю. Опа, Hannah! I'm a психанутый. different duck now. Шалёны гэты. Ну, хаця бы хлеб ёсць. Так, хоць штосьці. I haven't had a slice of bread in weeks. Да, не хлусь. У тебя есть хлеб, у тебя еще есть ложек у хлебе. You have to believe me! Божук на вожгна. Я сподіваюся, вам не зашакалило там. Не, мне, ну, карте голосно было. Oh. Yeah, you're speaking to the duck detective. Let's discuss this in person. Істерик кряк, ну. I'll be there in an hour. Добре, отправляемся на справу. Хтось по справе потелефонував. I spent more than half of my remaining cash on the bus fare. Хлебоголик. Логічно. Так, я-то думаю, ён же повинен курить, як класичный нуарный чел, ён повинен курить и пить. А ён, короче, подсел на хлеб. And here I was, in front of their bus office. Some sort of rundown call center. I better crack this case, or I won't even have enough money to make it back home. Добре. Глядіться, вельмі моцная мотивація для детектива вирішити справу, тому що інакше у нас не буде хапати грошей вернутися додому. Все логічно. New bus route starting in August. Visit the scenic mountains of South Sichia. I'd always tell Anna we'd go there one day. Смішно ходить просто. О, протестую супрочовості. Угу. На припинку Bear Bus гэта кампанія, якая, ну, аўтобусаў, карацей. І тут нешта чалавека літаральна аграбілі. You sound unhappy. Качкам хлеб шкодны. Ага, алкаголь людям таксама. Вітаю, Днізнарок. Вітанки. Вось чому. Ну тут, короче, протест супроть спазняючихся аўтобусаў. У прынцыпе, разумею. I came back from a work trip to the west and arrived here at 3 in the morning! And they don't even want to give me a refund. How much did you pay? 2 schmark. But that's not the point! It's about the principle. Ён заплаціў 2 шмарка, і не пытайце мясцовыя грошы. Блін, гэта такая кайфовая ідэя для графікі. Ну вось зараз бягучая на прям. Просто мінус анімацыя, ну то бок анімацыя максімальна простая, эканоміць вельмі працу распрацоўшчыкам. Это круто. Я оцениваю прям. Это кайфовенько. А я могу тут яшчэ паходзіць? Ну тут нема нічога. Харимся по кустах. Так, такі ж план, мы ж дэтэктыў. Мы павінны ў сметніцы лазіць, вось гэта ўсё. Дарэчы, наконт сметніцы. Не? Раскідаў тут усё. I could already tell based on her face that the receptionist was a tough one. She wouldn't make life easy for me, but I had to make my way into the office. Нам будуть сопротивляться, але ми проберемося в гэты офіс.
А навошта? У нас же няма дэталяў увогуле таго, што мы робім. Што такое Люцик? Люцика трагедыя. Так, звычайна. Ранішняя. Я толькі раняю розныя рэчы. Выбачце, я не хацеў. Я не хацеў гэта раскідваць. Упс, і гэта я не хацеў раскідваць. Водички попіць можа. Нормально. Так. Не заходзіць. Добра. Нас выклікалі і сказалі сюды прайсці, але я не ведаю, да каго я іду. Ну, герой, падаецца, ведае, а мне. I'm the duck detective. I'm here to investigate a case. Okay. Do you work here? Well, then I can't let you in. But I've been Непошаю. hired by someone from Bearbus. Who hired you? I didn't catch their name. Упс. Нас нанялі, але мы не дрэнна запомнілі, хто нас наняў-то. Цудоўна. Listen, buddy. You better get out of here, or I'll have to call security. There's always more to people than you might think. I should take a closer look and figure out what she's about. Заявілася новая здольнасць агледзець чалавека. Давайте. Угу. Можна прыглядацца і знаходзіць дэталі. Імя Вінтермайер. Віндзеймер. Опа, на телефоне там значочак нейкі. Фанат кей-попа. Добра. Слёзы сумныя. Ага, зразумеў. Што яшчэ? Можна што-небудзь адкрыць? Цікава. Ну, типу, нават там, дзе... нават там, дзе ні халеры няма, яна як бы не падказка, але просто дэталькі з'яўляюцца. Блин, реально мелкія прамаляваныя. То па сутнасці на кожную з іх ёсць версія другая, якую я зараз раскрываю. Такая трошки больш падрабязная, больш прамаляваная. Ну, кайфуе. А што я магу з гэтым зрабіць? На ўваходзе у мяне ёсць толькі трошкі дэталяў. Я магу гэтым скарыстацца... А, вось яшчэ ёсць нешта. Нататкі. Дзень народжання нейкай Сафіі. Добра, далей. Лора. З CS, Customer Service, на абслугу клієнтаў. Яна занадта глосная. Я магу чуць, як яна працуе на клавіатуры. Ну, караце, вельмі далёка нас каля сябе. Так, это прапановы. Што? Калі хтосьці... Што? Спалс? Што? Steals. А, блин, я слово разобрать не мог. Хтосьці скраў гэтую самую. Кубачак. Жудасць якая. Толькі мы не ведаем, хто гэта напісаў. У кагосьці скралі кубак. Можа, справа з нейкага кубачка нашая. Угу. Трэба падабраць інфармацыю. Так, гэта у нас Вінтемайер. Пачакайце-ка. Это у яе можа быць кубачак? Пачакайце-ка. Глядзім яшчэ раз. Сафія. У Сафіі дзень народзінаў. Ага, ну, гэта не... Так, мы можем яе імя даведацца, таму што яна не гэтая, не Сафія. Наадварот, блин, я пошукна, як жа дрэнна ў мяне з імёнамі, чат, і гэта просто жесть. Я прачытаў гэта 3 разы. Яна хутчэй за ўсё Сафія, таму што яна не Лора, а Лора працуе ў абслугі кліентаў. А гэта на рэсепшене. Так, Сафія. Вось, Сафія Вінтермайер. Вінтмейер.
Ось вона. Чудово. Яе імя мы даведаліся. Далей. Так, календарик. Жираф. Сёння 7, добра. Калі гэта важна будзе. А тут больш ніякай адзнакі няма, так? Блин, мне вельмі падабаецца гэтая фігня, тое, што яна так вельмі ледзь-ледзь намалявана, і потым мы набліжаем там насамрэч нармальна, абсалютна ўсё падрабязненька. Так. Добра, мне падаецца ўсё. Tomorrow is Friday. Гэта дзень народзінаў, а ён не сёння. Remember to collect my dry cleaning. I should be able to figure out what's going on with her. I need to check my notes in the deduction section. Так, не, пачакайка. Я зараз разбяруся. У Сафіі дзень народзінаў наступны аўторак. Так. Справа ў тым, што наступны аўторак гэта, ну, калі гэта лічыць, што яно трапіла, у яе 14-га атрымліваецца. Будзе. Зноў жа, калі гэта актуальна, яшчэ там лісточкі. Усё, я зразумеў, гэта сёння яе дзень народзінаў, таму яна сумная. Ты маеш рацыю, Арыгана. Так, гэта рэальна усе забыліся проста. Сафія сумная, таму што ніхто не запомніў, што яе сёння дзень народзінаў. That's why she's making such a face. I should try and cheer her up. Так. Добра, чакайце-ка. Перад гэтым агледзець. Вадзічкі папіць. Добра. You're still here? З днём народзінаў. I'm just here to wish you a happy birthday. How did you know? Just another one of Duck Detective's great deductions. Deduction. Не, кожны раз приліваємо. Anyway, that was really nice of you. No one else remembered. Can you believe it? If you know my birthday, you must have a connection to someone here. Here's the key card to the office. Добре, на нас пропустить. Ну, ви поглядите, ми просто майстер. You Я ще could have just порозмовлять. told me you know someone here. Not sure why you acted so weird with all the detective business. Слухай, я тобі сказав, що мене хтось наняв. It Так. says server room. It's locked. Северную нас не пущають. Добре. Ну, хоч сюди пойдемо. The stained carpets and peeling wallpaper exuded a stench of stale coffee and abandoned dreams. I knew I couldn't stay long, or it would rub off on me. Слухайте, мені для прям повного поглиблення мені потрібно кави приготувати, щоб воно було максимально сиділося. Now, this is the last straw! Так, конечно, понеслося, конфлікт. Ferguson needs to be fired! Просто прям аутентично чел губляє, просто вар'ятіє прям на очах, прям зауважно. I'll see what I can do. Who are you? Do you have a problem? If you have one, just call our damn hotline. I'm Eugene McQuacklin, the Duck Detective. Юджин Макваклін. Ось наше ім'я. Макрек. Я шира, одна з назви стріма сьогодні була якраз таки Шерлок Маккряк. Я не ведаю чому. Ну, гэта было бачно, што да гэтага ідзе. A client hired me to investigate a case. Угу. Why
Why didn't you just say so? It's time we put an end to the awful lunch theft. Зразумеў. У іх злосныя... Хтосьці злосна крадзе іх сніданкі. All we need to fire him is some evidence for the upper management. I'll be in my office. Не хапае улік знайсці злоснага чела, які I крадзе had to find out who сніданкі. works here and what their jobs are. Так, детектив виходить на I справу. needed to find my client as well. Thankfully, I remembered the piece of paper I had in my jacket from taking notes during the call. У нас була нотатка про клієнта, блін. Божухна. Увесь гэты час. А її нельга просто ось, типу, поглядеть? Нельга просто поглядеть. Она у нас есть, але не глядится. Так, ресепшн. Вось яна наша ўсе лакацыі, якія можна, блин, мне реально патрэбна кавы заварыць, каб поўнасцю. Так, можна дапамогу атрымаць ад гульні, але пакуль я не думаю, што она нам патрэбна. Пазнаёміцца з персаналам. Тут у чела салямі. Чат. Тут літаральна тут салямі ляжыць. Мне падаецца, мы раскрылі сакрэт сакрэтнага салямі. Яно ляжыць. Так, чатик. Я реально, яны тут такие нуарные, вообще мне прям захотелось кавы. Оп, не, это был не я. Будем ставить каля солями. Будем сторожить. Евген Качкович. Так. Ён самый. Макквак. Я реально, не, усё, чат. Невеличкий перапынак. Я хутенька кавы себе зараблю, и мы протягнем. Добро?
Так, я вернулся. Зараз будем знайомитися з усіма персонажами. По офісу будем ходити. Мені подалося зараз, я бачив анімацію ніяку, так, детектива. Я просто зараз літерально нічого не кранав, і він там нечто ворухнувся. Подається. Подалося. Він ворушився? Добре. Опа. Не, ви поглядите, реально анімація є. Коты движ почали. Калі будете чуць, як на фоне нешта адбываецца, то гэта коты паміж сабою разбіраюцца нешта. Салямі з нотаткой. Я там нормально разглядеть не могу. Мистер Брейн... О, блин, коты, вы комп только не выключите там, а? Добро, сподіваюся, не выключить. Так. Калі вы не ведали, калі у вас есть проблема, что коты выключают комп, то в винде можно выключить кнопку выключения компа. То, як бы гэта не гучала. То бок на корпусе, каб яно ігнаравала яго поўнасцю. Адзінае, што застаецца ўсё яшчэ по типу важное, ну, по типу аварийное выключение, то калі вы заціскаеце і трымаеце, вельмі дапамагае, што калі у вас коты ёсць, і калі яны выпадкова могуць вам выключыць комп, лепей, карацей, выключыць яго, яе кнопку гэтую ў вінде, і тады на корпус яны могуць спакойна залазіць і нічога не вырубіцца. Калі у вас такая праблема ёсць. Калі вы не ведалі, вельмі раю. Я не магу разабраць, што там містер Брейнбург, штосьці там, 30В, В гэта мясцовыя грошыкі. 7 штук. Дадатковы гэты самы. West Currency. Добра. Яшчэ што? Салямі высокай якасці. Зразумеў. Яшчэ што-небудзь? Опа. У добрым стане. Угу. Добро. That's a lot of salami. Навучыцца заціскаць кнопку. Шчыра, я пабойваюся, што так, таму што там бывае час ад часу. Насамрэч не Люцик, я думаю, Фрэя. Фрэя залазіць на корпус і сядзіць там, таму што там цёпленька. Ну, там ёсць выхад наверх ахалоджвання. Яна час ад часу туды садзіцца просто так. Я зразумеў. Я зразумеў зараз, як будзе гісторыя пабудавана. Карацей, усё будзе... будуць адбывацца якія толькі заўгодна падзеі, але ніводна не будзе звязана з салямі. І незразумела будзе, куды салямі прыплесці ўвогуле да гісторыі. Я ўпэўнены, гэта так будзе гісторыя пабудавана. Так, спіс кіроўцаў аўтобусаў. Пятрович самы заняты водитель аўтобуса, я зразумеў, кіроўца. Так. Hollandaise. Станцыя. Эскаргот. Вітаю, ВРВ Геймінг. Няблага. Пакрыху. Мы тут разбіраемся з... Нас наняў нейкі таямнічы кліент. Ну, альбом у нас просто кароткая памяць у качкі. Вось, і мы прыбылі на станцыю аўтобусаў, дзе 10 павінен быць наш кліент. У іх тут, як яны сцвярджаюць, мы не ведаем, хто наш кліент, але у іх ёсць праблема знікаючых сняданкаў. Ось, разбіраемся. Станцыя Сальсіцыя. Я не разумею гэтых спасылак. Я ўпэўнены, што гэта спасылкі. Their buses don't go very far. Так. Давайте. Спачатку агледзім адразу. У яго лора на... Гэта лора? У яго, карацей, кубачак. На кубачку напісана лора. Мне падаецца, нам самім патрэбныя, карацей, акуляры, таму што, глядзіце, вось ён кракадзільчык гэты, так? Набліжаем, а там насамрэч акуляры ўвесь гэты час былі. Мне падаецца, у нас у саміх дрэнны зрок. Добра.
Лора якраз таки той, хто дзіўна, што гэта ён. Ну, добра, карацей, той, што ён працуе вельмі глосна. Размаўляем? Размаўляем, давайте. I'm the only one here in the operating office. Can you imagine? I plan all the bus routes and make sure the buses are on time. Isn't that so cool? Don't you have an angry customer shouting outside about the buses being late? Really? Ён не ведаў, але звонку літаральна стаіць чалавек, які незадаволены іх раскладам аўтобусаў, а ён займаецца раскладамі аўтобусаў, каб яны своечасова прыбывалі. Это Лора Палмер. Не, нічога не павінна здарыцца з Лоры Палмер. Яшчэ жывы, ўсё ў парадку. Do you have any idea who picked me to investigate? Так, гэта ён гучны. Это ён гучна працуе. No idea, but I'm so happy you're here. I have a copy of your book. The early bird catches the criminal. Пачакайце, мы яшчэ і кнігу пісалі. Боже, положа. Can you sign it? Ці можам мы яму падпісаць кнігу? Ну, давайте. Yeah, I guess so. Woo! Thanks so much, Mr. Duck Detective. I won't ever forget this. This will become a core memory. Шалёны фанат у нас есть. Добра, пайшлі адсюль. The two desks on this side look unused. Ага, гэта стала не выкарыстоўваюцца. Да, гэта не мы. Пойдем водички попьем. И водички. Мы детектив суперзорк. Ну, починається. Кухня, принтер. Невідомо що. Добре, давайте з Шальоном порозмовляємо. О, гэта був не я. This is Bear Bus. How can I help you? This is the third time you're calling. I'm telling you, your ex-wife did not cancel your booking. She looks busy. Это напруженный человек з колл-центра. Блін, як я не зайздрощу людям у колл-центрі. Так, гэта... Блін, карацей. Гэтыя навушнікі не мясцовыя, то бок яна сама набыла сабе, каб зручней было працаваць, так? Вось, мне больш за ўсё гэта падабаецца эфект. Ты, карацей, набліжаеш і заўважаеш больш мелкія дэталі. Вочы. Типу... Яно і так не вельмі добра выглядала. Зараз увогуле дрэнна. Это котка? Я не упэўнены, хто гэта. Ну, тут складно сказаць. На энергетиках сядзець. Вітаю, Очпатайта. Просто жесть. Просто... Добре, пайшлі. Працуе чалавек, працуе. Давайте паспрабуем спытаць на кон. I need to ask you some questions. No, I'm sorry, you can't take your 12 trombones on the bus. 12 тромбонов на автобус не улезуть. Can't you see I'm talking to a customer? It's company Добро. policy. Nothing I can do. Goodbye. Do you know anything about who called me here? What are you talking about? Listen, I have a million more emails to answer, and there are 50 people in the phone queue. Вітаю, вітаю. Ненавиджу саджать благі звички, ну так. I have worked 10 days in a row, including 3 night shifts. Боже, яна працуе 10 дзён запар, у яе бясконцая колькасць кліентаў. Ну, шчыра, я ніколі не працаваў у кол-цэнтрах, вось, але мне падаецца, праца ў кол-цэнтрах выглядае прыкладна так. Мне падаецца, ёсць толькі два тыпа кол-цэнтраў. Гэта дзе людзі ні халеры не робяць, ну, тыпу, абсалютна. Яны нанятыя, гэта вельмі рэдкія. Я думаю, гэта больш рэдкасць, але, тыпу, шмат нанятых людзей, якія па сутнасці маюць перапынкі па 2 гадзіны, таму што, ну, я не ведаю, мне падаецца, гэта прыкладна так і працуе, калі палова кол-цэнтра працуе, другая палова адпачывае. Ну, вось, ну, я чуў у адной кампаніі так. Але большасці сваёй пра кол-цэнтры, пра якія я чуў, гэта прям бяда. Ну, тыпу, гэта прям жорсткая праца, не зайздрошчу, ні халеры.
Типу собака паг. Ну так вось, можа мопс. Але не, мне падаецца ні тое, ні другое. Я не ведаю. Я не ўпэўнены, гэта ж не абавязкова павінна быць нешта такое. Гэта можа быць нейкая там пустынная аўчарка. Я не ведаю, ну нейкая хрень. Ёсць два типу кол-цэнтраў. Скамерскія і па-за межамі Дняпра. Ну думаю так. Вось, дарэчы, мне падаецца, скамерскія кол-цэнтры яшчэ чыловыя. Там ёсць жа кол-цэнтры, якія... Ёсць два тыпы... Па сутнасці, калі задумацца, кол-цэнтры займаюцца, ёсць два тыпа. Гэта якія прымаюць звонкі, і ты, якія, наадварот, тэлефануюць, тыпу, збіраюць халоднае празваніваюць, шукаюць кліентаў. Але калі ты, якія шукаюць кліентаў, яны не кол-цэнтры. Гэта, па сутнасці, проста, ну, не менеджеры, а прадажнікі, там, вось гэта ўсё. Зноў жа, я, такі спецыяліст па кол-цэнтрах. Ты, якія я бачыў, гэта жэсць. Гэта проста рады боксаў з людзьмі, якія бясконца там шумна, там людзі размаўляюць, усе ціха размаўляюць, ну так, спакойна. Але ў выніку ўвесь зал проста гудзіць, і гэта чалавек з аднаго званка на другі, потым на трэці, на чацвёрты і так далей, і гэта проста жэсць нейкая. Гэта прям адлюстраванне ад ада, проста пекла нейкага для мяне. And Manfred still doesn't want to give me a raise! Just leave me in peace! So, you have no clues for me? Добра, трэба чапіцца. Давайте не будзем нерваваць чалавека. Няхай адпачывае. Ну, як адпачывае, няхай працуе. Я яшчэ, ведаеце, у кол-цэнтры, мне падаецца, важна... Для выжывання ў кол-цэнтры вельмі важна забіць на сваю працу. Інакш ты не выжывеш там. Працоўны стол. Так, пазуюча Whitelock. Нехто працуе, нейкая Whitelock працуе тут. Пароль. Што? Подказка. Я у сексуальных гэтых самых іншапланетянах. Не пытайце. Я не ведаю, я не разумею. Там літаральна подказка ёсць. А можна пазвоніць? Так, ёсць. Пачакайце-ка. Я зразумеў, у іх у кол-цэнтры два чалавекі. Па сутнасці, у іх месца для кол-цэнтра для 4. Так, для 4. Два месца не карыстаюцца ўвогуле. Ну, класіка, карацей. Яны проста тупа эканомяць на людзях, вось і ўсё. Вось увесь адказ, чаму гэты чалавек, ну, гэты... Хто ты? Не ведаю. Ты не чалавек. Чаму так перанапружана? Таму што, па сутнасці, працуе за 4. Потому што адзін яшчэ... Вось, карацей, ёсць два... Вось тое, што пацвярджае мае словы. Типу, калі вы жадаеце выжыць у кол-цэнтры, мне падаецца, важная частка вашай працы гэта забіць. Типу, вось чалавек, які працуе аддана, і круты чалавек, ён малайчынка, канешне, але праца да халеры, а вось ёсць вось такое. Так. Працаўнік месяца. Устаўце фото. То бок ніхто так і не паставіў працаўніка месяца. Так, усе... Тут падаецца, адзіны чалавек, які сур'ёзна працуе, гэта вось у кол-цэнтры толькі адзін персанаж. Руфус Седеріс. Хто такі? Типу, вось тут павінна быць фотка. Фотку не уставілі і подпіс просто Руфус Седеріс. Разумеў. Калі літаральна тебе паставілі працаўніком месяца, але забілі паставіць фотку твою. Давайте зайдем. Тут написано «Зайдите». Я зайду. Я детектив простой. The dimly lit room seemed to promise well-kept secrets and rumors.
Слухайте, може вам Фрею поставити ще? Я просто вже і так перепинок один зробив. What a fancy name. Давайте я вам Фрею поставлю. На фон Диана только уляжется, успокоится там, подзасне, и я вам ее включу. Включился нуар, ну так. Тут шеф мясцовой станции автобусов. It says Ernst. Эрнст. Ер Эрнст. Это его имя, хоча за все так? Давайте оглядим, что только магчыма. Рамка высокой якости. Медведики. Что еще? Опа, злева. Гэта адчыняецца. Зразумеў. Normal to have a huge painting of your family in your office? Каб задаволіць чаканне менеджмента, табе трэба праўзвесці яе чаканне. Таму калі ты працуеш да смерці, ты просто радуеш менеджера. Ну так. Не, гэта тыпу прям... О, гэта быў не я. It's a letter for an application for a promotion to senior customer service agent. Гэта яго настарылі жыць літаральна штука для для падвышэння аднаго з працаўнікоў колл-цэнтра. Я буду колл-цэнтрам называць, таму што ў іх па сутнасці гэта колл-цэнтр. Signed by L. Angst. Падпісана Л. Энгст. Добра. Я яшчэ пакуль не разбраўся, хто ідзе, каго клічуць. Дарэчы, давайте гэтага клічуць Эрнст. Так. Я не... Вось гэта падаецца у нас... Блин, а ты у нас Лора. Гэта Лора, але я не зразумеў, хто канкрэтна. Не Эрнс. Ладно, разберемся яшчэ. Вось, выжываць на такіх працах складана, ну тыпу, прям складана, і вельмі дрэнна, калі гэта апошняя, ну, ведаеце, ва ўсіх розныя сітуацыі, так? І бывае такое, што ў цябе праца, і ты разумееш, што без гэтай працы ў цябе не будзе, ну, скажем так, часта людзі думаюць, што не будзе іншай працы, але яна можа быць. Але і бываюць, я бачыў людзей, якія спускаліся па кар'ернай лесвіцы. Толькі таму, што яны спрабавалі залезці наверх па ёй. Вельмі дзіўна, адзін выпадак у мяне такі ў жыцці быў, прыклад чалавека, які пераходзіў з працы на працу, каб расці вышэй, а ў выніку рос уніз. З кожнай новай працай яго праца станавілася ўсё горш, калі ён шукаў усё больш, ну, тыпу, ну, калі самая першая праца была прям крутая, ён проста не ацаніў яе крутасці тады. Вось. Падумаў, што гэта лухта нейкая. Вось, такая хрень бывае. Але глобальна, так, часта бывае, што, ну, менеджерам патрэбна за мінімальныя грошы выбіць з вас максімальна, тыпу, эфекту. Вось. І такія правілы гульні, на жаль. What are you doing with my family's portrait? Ды я проста паглядзець на партрэт хацеў. Sorry. Не будзем кранаць. Ладно, давайте поразмаўляем. Спачатку оглядзім. Угу. Напружаны, злосны мядзведь. Гальштук. Менеджер мясцовы. Што ў цябе яшчэ? Угу. Дзіцячая ежа. На гэтым самым. На яго пінжаку. How are the detective things going, Mr. Detective? Як ідуць дэтэктыўныя справы, містер дэтэктыв? It's Mr. McQuacklin. Містер Макряк. Крякович. Right. А Мохамяк? Я думаю, што хутчэй мядзведь, таму што там на малюнку дакладна мядзведзікі. І гэтая ўся станцыя, гэта Бэрбас, ну па тыпу мядзвежыя аўтобусы. Are you planning on staying in my office much longer? I'll have to inspect the entire premise to do my job correctly. Well, hurry up. Чел, мне патрэбна знайсці, хто крадзе ў сніданкі, гэта важная справа. Was it you who called me? No,
I never heard of you before. That's unusual. It's good you're here, since there has been some unrest. Нешта неспакойна на гэтай станцыі ў іх. Добра. Пам-пам-пам. Што я яшчэ магу? Давайте... Я з той паспрабаваў паразмаўляць, з гэтым паспрабаваў паразмаўляць. Мне бы імёны спалучыць, хаця бы разумець, хто дзе. Вось гэта, я думаю, Лора. Але трэба спытаць імя. Можна? Я магу спытаць проста імя? Oh, how are you, Mr. Duck? А, я не магу спытаць імя. Просто так гэта не працуе. Ладно, давайте ў іншае I зайдзем. shouldn't go outside. I need Ага, to это find на out who вонке the выйсти. people in this office. Did I remember to write down their professions and my... Професії іх выпісаць In і here, на but кухню. first, I want to find out who the people... It will make things easy. I'll need to remember to write everything down in my deductions. Добра, гульня жадае, каб я выпісаў імёны і кім яны працуюць. Так, ладно. Лора... Так, Whitlock гэта вось гэты вольны... Ну, вольнае месца, так? Гэта Лора, таму што... не, пачакайце-ка. Які там... Якая там была падказачка? Давайте-ка выйдзем-ка. Каб цябе быў выбар застацца там, дзе ты ёсць з тваёй ЗП, або сысці на іншую працу, дзе самі працэсы горш і тэхналогіі больш састарэлыя, але лепш ЗП. Напрыклад, таму, што прадуктовая кампанія не галера, чтоб ты абраў. Гэта пытанне. Ну, тыпу, у мяне ёсць ніжняя планка, скажем так, думаю, што я бы пагадзіўся ў залежнасці ад таго, наколькі бы вырасла бы ЗП. Таму што гэта, калі бы ЗП вырасла незначна, а я бы атрымаў значна горш умовы, на халеру мне гэта патрэбна. Вось. Даволі добры падыход у выбары працы ад сябра чуў. Сам не карыстаўся гэтай рэкамендацыяй, вам раю, сам не карыстаўся. Карацей, пры выбары новай працы вы павінны абіраць альбо працу, на якой менш працы, альбо больш заробак. Ніколі не меншы заробак. Ну, тыпу, ніколі працу, на якой не менш заробак, так? І працу, на якой альбо менш працы, альбо больш вышэй заробак, альбо абедзве гэтыя рэчы, што рэдка, але такое магчыма. Вось такая вось штука. Нельга проста так пытаць у людзей іхняе імя і як яны працуюць. Вось гэта прям складана, так. Ускладняе задачу. Вітаю, сад-токар. Ну, база. Мне падаецца прям чмурэнны падыход. Я... На жаль, не карыстаюся, я працую на адным месцы ўжо даволі доўга. Трэба мяняць, мне падаецца. I'm so bored. I don't understand why such a small office needs a reception. Я хацеў ліст там паглядзець. I'm just here to keep the angry customers out. Так, а гэта не ты мяне выклікаў сюды працаваць? Do you have an idea who would have hired me? It's about the incident, isn't it? Здарыўся нейкі інцыдэнт. А што, інцыдэнт, яны, так разумею, усе маюць на ўвазе знікнення іх сніданкаў, так? Так. Ну, ось глядзіце. Лора з... не. Лора з падтрымкі. Не. Глядзіце. Гэта не Лора. Гэта Лора. А вось гэта я не ведаю, хто. Рэдзі? У яго ж на гэтым самым. На... я там вырашыў, што ён Лора, таму што яго на кубачку напісана Лора. Ён скраў кубачак. Так, гэта не яго кубачак. Таму я вырашыў, што ён Лора. І гэта было дзіўна, што яго Лора жаночае імя. It's locked. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам. У нас ёсць чел з салямі. У нас ёсць чел са скрадзеным кубачкам. У нас ёсць першы падазроны. Ну-ка. Ну, напісана Лора.
Гэта дакладваць Лора. What is your relationship with Sophie Windheimer? Excuse me for a second. Oh Чекайте-ка. man, I don't know how I'd survive the office without her. Є добрі відносини з жінчин на рецепції. Sucks that she's at the reception. I would have loved to have her in the office. I'm back. Yes, please collect your toddler from the bus station. И она такая, вы бачите, ну, от клиента переключается на нас, отказывая и отказывая клиенту. Так, калі ласка, заберите свайго як это, тодлер, гэта па сутнасці яшчэ поўзаючы дзіцёнак. Калі ласка, заберите яго з станцыі аўтобусаў. Тыпу, што? Яна яшчэ з такім тоном, тыпу, калі ласка, можна? Ну, так, вы абавязаны гэта зрабіць, калі ласка, забярыце. Так, добра. Але дэталяў не той, каб шмат. Добра. Лора. Мы не ведаем. Гэта мы ведаем, што гэта Эрнст, так. Але можна, ці магу я дзесьці імя вычапіць яшчэ? Фрэдзі я ад балды ўвогуле ўзяў. Гэта можа быць нічога з гэтага. А что там у нотации было? Давайте-ка. Лора з... Так. Я могу її пачуць на тут, але імя няма ніякага, так? Добра. Блин, а я не могу сказать ему, что он скрал кубочек? Нема такой опции? Ладно. До речі, у нас тут есть только подозрённые есть. Давайте уже одразу София, жираф, працуе на рецепции. Медведь. Блин, у меня нема імя його. Так, добра. Кот. А, гэта кот. Так, до речі. Лора працуе у падтрымкі кліентаў. Кракадзіл, якога клічуць, я не ведаю, працуе Operating Office. Так, гэта у нас ёсць. Так, частка ёсць. Кліенты, хтосьці, невядома хто наняў нас, таму што яго... Вось гэта мы не ведаем, асноўная справа, хутчэй за ўсё будзе. Добра. Нам не хапае імёнаў. Імёнаў у офісе. Я, конечно, могу просто подобрать. Я так разумею, что Эрнст Ангст, например. А, не, Руфус. Не? Тобто я могу так робить. А откуда я ведаю, что он Манфред? Типа, я не ведаю, откуда я имя Манфреда сдобыл. Где имя Манфред выплывало? Фредди Сакс. Добра. А, Руфус Седерис... Не, пачакайце-ка. Руфус Седерис гэта у нас працаўнік месца, які невядома дзе, так? А адкуль выплыла ўвогуле Манфред імя? Ну, реально, я просто падабраў імя Манфред, якое я нават не ведаю, адкуль я ўвогуле ўзяў. Гэта было дзіўна зараз. Яна сапраўды выглядае як калега майго сябра з Марока. Яна аднойчы мне выдала, маўляў, ты тыпу ж сябра майго калегі з Расіі. І я такі тыповым Славік стайлом «No, I'm from Belarus». Яна потым яму жалілася, што я не... што я напалохаў... што я яе напалохаў да... Сёра. Тыпу... Я разумею... Я... Тыпу акцэнт напалохаў? Пра гэта гаворка. What do you think about Manfred Ernst? Oh, he's a great guy. I just wish I'd finally get a raise. Методом выключения, может быть. Yes, sorry, this is Bear Bus. Your bus will be 3 hours late.
Так, расклады фігня, а за усіх аддувацца патрэбна ёй. Па сутнасці. Так, яна реально котка, яна лора. Просто методом выключення як бы не працуе, тому што у нас не хапае імён. Вось гэта Фредді, хутчэй за ўсё. Так. Яна добра ставіцца да гэтага чала, дарэчы. Ось он. Я думаю, што яго Фредерсон клічуць. Просто ад балды. Я не ведаю, ніякай логікі няма. Гэта Лора Седеріс. А, не, пачакайце-ка. Седеріс было імя, дзесьці ўсплывала. Вось яно, дарэчы, было. Дзе у нас нотаткі? Седеріс. Лора Седеріс. Седеріс. А, Руфус Седеріс гэта. Гэта дакладна не яна. Запах на той, каб падвысілі зарплату, дарэчы, вось Ангст яе імя. Вось гэта я ведаў. Я просто не тупануў, карацей. У нас ёсць імёны. Цудоўна. Мядзведь гэта Манфред. Працуе як менеджер. Кот Лора працуе ў падтрымцы, а гэта Фредді працуе тут. Усё. Мы сабралі, хто працуе Now ў that I офісе. had worked out these names, I was ready to check out the crime scene. Так, я сказав, як звичайний хлопець 182 см росту і 93 кг ваги, ну... Я не переполохалася. Ну, ти сказав, як I am from Belarus. Ось гэта. Ти так сказав. I don't understand what you're talking about. Так. Exactly так, я зрозумів. Я ведаю, у мяне у школе была дзяўчына, ну, типу, в сэнсе, што гэта была моя одноклассница, так? Вось. І, карацей, яна... Вельмі дзіўна просто. Мы вывучалі ангельскую, я заўсёды гэта запомніў, і для мяне гэта загадка па гэты дзень. Мы вучылі ангельскую, яна па тыпу, ну, вучыла, і яна вымаўляла словы як, ну, па тыпу, нормально. Прайшло лета, просто лета прайшло, так? Зноў пачынаюцца у нас заняткі ангельскай у школе, і яна чамусьці пачынае казаць вось гэтым strong акцент, славік акцент. Вось такая просто не халера, типу, чалавек нормально, типу, ну, слово вымаўляў, усё нормально было. І тут раптоўна лета прайшло, прыходзім у школу малыя, і зноў і пачынаецца вось гэтая хрень. Я не ведаю, адкуль гэта ўзялося. Яно не было так да гэтага лета, ну, типу, одно лето. Я не ведаю, што ў гэта лета здарылася з чалавекам, але для мяне гэта загадка па гэты дзень, я ўсё яшчэ не разумею, што за хрень. Я не ведаю, можа там, ну, не магу уявіць сабе, розныя тэорыі у мяне. Можете прапанаваць вашыя, няма ўяўлення. Let's see where that lunch got. Then I could finally talk to my client. Давайте знойдем, адкуль сніданак скралі. Нават не сніданак, а абед. Я не ведаю, чому я сніданку сказав. The comforting waft of cheap white toast entered my nostrils. Тут хлеб ёсць. I knew I had to stay strong. This wasn't what I was here for. Stop eating the icing! Can't you wait a couple hours? Margaret, if it wasn't for these pants almost bursting, I'd have this for breakfast every day. Yes, and you can have it and so much more later, when we're done preparing. Што у вас тут адбываецца? Выбух адбыўся. Оп, это не я. Так. Вечарына на Хэллоуін. Адменена таму, што скончыліся грошы. Так. Нататка, што самі прынасіце ежы. Цудоўна. Office parties are a bad idea anyway. They stopped doing them at the precinct after the jam incident. Ту-ру-ту-ту-ту-ту.
Челы? Як вас тут... Ой, гэта не я быў зноў. Выбачце. Што у нас тут? Дзе обеды? Обед Маргарет. РС. Нехта... Вось гэта штосьці там Руфус, Седрик, нешта такое. Дзякуй за ежу. Бандыт салямі. Вострыя кіптюры. Бандыт салямі. Та-та-та. So, this must be the crime scene. This note is curious. Нагадка цікавая. Так, што у нас ёсць? Пра кліента мы ўсё яшчэ не ведаем, хто наш кліент. Больш падазроных. Это новыя людзі, так. Нам патрэбны імёны. Ну нам патрэбна з імі пазнаёміцца з усімі. Толькі спачатку агледзім прадметы. I doubt they washed their hands after leaving that greasy handprint. Вострыя кіпцюры. Шчыра, яно настолькі кідаецца ў вочы, што гэта быў кракадзіл, што я нават не ведаю. Альбо хтосьці падставіў кракадзіла. Цудоўна. Нагадваю, што праз паўгадзінкі скончваецца галасаванне, калі ласка, галасуйце за тое, што жадаеце. А я зараз хуценька, можа, Фрэю пастаўлю вам. Яна тут ляжыць, ужо падзаснула і... Ну, зараз ужо прачнулася. Я тут пракаментаваў, і ўсё, яна тут. Блін, можа, давайте агледзім яе да канца ўжо? Так, што ў яе ёсць? Развялася. Пум-пум-пум-пум-пум. Што там? Вось. Добренька, зараз будзе камера. Я спадзяюся, у мяне там не разрадзіўся тэлефон, каб паставіць гэта. Зараз буду.
Так, зараз. Оп. Глядите. Есть. Только прочнулся на крыху. Так. Вітаю, Фрея. Угу. Покуда я тут колупался, подразбудил. Там у мене у аватарці вуші торчать. Зараз ховаю аватарку. Есть. Забыться пінгвін. Дик справа в тым, што мы пакуль нікога не забілі. Рана яшчэ абвінавачваць. Калі шчыпнем хлеба, але трошки. Трэба знайсці, дзе яго можна трошки шчыпнуць. Так, давайте Yes, паразмаўляем. I'm Eugene McQuacklin. Прадставімся. And I need to ask some У questions. мяне ёсць пытаннечкі. A detective? How exciting! What's the most gruesome murder you've seen? Яна про забойство такая, якія забойства самыя жорсткія ты бачыў? How many dead bodies have you encountered? Давайте откажем Музира. No one died, but I investigated a case once where 5 little pigs robbed a bank. 5 маленьких просючков ограбило банк. Вось такі мы такую справу мы развязывали. Caught them red-handed and got myself an article in the Goose Times. They called it the piggy bank case. Did someone get shot? What? No! Нікого не застрелили. І реально подобається труп краєм. Прям Beaten вельми. up? No? Ось ця тітка ще занутая. Ні, їй просто Only подобається one труп here краєм. Ось і who все. fired me? To be honest, everyone was quite shocked by the lunch theft. And no one told me they've called a detective! I don't know what's going on at all! Яна ўсё пропустила. Яна не ведае про тое, што нават искралі ланч. Ну, обед. І тое, што і дэтэктыва нехта выклікаў. Гэта не яна. Can you tell me anything about Laura Engst? Oh, she's such a hard-working girl. I heard she secretly studies for her online bachelor's during work. You need to keep this a secret, though. What do you think of Sophie Windheimer? She doesn't have the easiest life, you know. She just had a terrible breakup with her ex. But don't tell anyone. Так, яна сакрэты пра ўсіх усё ведае, карацей. Гэта вось з гэтых. Добра, зразумеў. Ты у нас. Пум-пум-пум. А што тут у нас робіш, пінгвінчык? Падазроны які, а? Што ў тебе за будкам? Практычны. Што ў тебе там? Прыбіральшчык. Добра. І сімбаль, стікер, sci-fi, там Star Trek. Зразумеў. Dishwasher's broken again. What's wrong with these youngsters? Самое дзіўнае, я не магу пытаць у іх імёны, просто так не спытаць. Don't know how to treat things with respect. Why would they put the mugs in face up? Добра, гэта ты мяне I'm a выклікаў? private detective, and I'm here to investigate a case. Is that so? I need to find my client. Do you know who it could be? Freddy's a bit of a weird one, so I'd imagine he would call detective. Personally, I feel we're doing just fine. I don't need no messing about our business around here. Нездоволены розных. Выклікаюць тут дэтэктываў розных, а? Нездоволены. Ён кажа, што Фредді даволі дзіўны. Would you Чаму? say you enjoy Freddy Fredderson's company? Заскочу на твой трец. О, блін, я гэта... Давай прям зараз. Так, таму што я потым... Мне зараз усё, што робіцца, яно робіцца альбо зараз, альбо ніколі. Таму што нічога не паспяваецца, блін. Так. Блін, слухай, закінь зараз у чат лінку на тред. А, вось ёсць, дзякую, Ріка. А то я гэта не набяру. Ладно.
Я зрозумів. Неблаго. А ці ти граната? Прям граната? Альбо просто штосьці ў выглядзе гранаты? Ёршик там не ведаю. Откуль ты її взяв? Просто что? Чмурить. If anyone needs to learn to respect their elders, it's that moron. Ага, добре. У його проблеми трошки з цим Фредді. Do you get along with Manfred Ernst? Що з босом? He's a stubborn one. I do respect that. Добре, ні халери ён, по сутнасці, нам не дасть. Ти так само нам уже ўсё сказала. То я могу. Я могу, в принципе, их отзначить. У нас же новые персонажи додались, так? Ты у нас Уитлок, Маргарет. Ты у нас Руфус Седерис. Это працовник месяца. И не хапай яшчэ 7-го. Ну там будет довольно просто з імем, правильно? У нас же все есть нормально. Клиент. Так, больше подозроних. Маргарет. Вешка працуе у Customer Service. Пінгвін Руфус працуе як прибиральщик. А, вось і апошні. Не хапае яго. Я ж могу на вонки вывести, правильно? Илья Петрович, все так. My feathers, and I wondered what kind of sorry soul was standing all alone in the rain. Потому что один водитель автобусов, які узгадываюсь, які больше за все працуе, гэта Петрович мясцовы. Найкам. Ну-ка, глядим. Древние манеры, потому что у яго гэта самыя руки ў кішэнях. Добра. Яго імя Борис. Зразумеў. Борис Петрович. Можна адразу подставить яму. А, я не размаўляў з ім, таму не могу. Стронг акцент. Стронг славик акцент. У меня загадка, откуда у людей час на некалькі соцсеток. Тое ж самае пытанне. Не падабае. Мне нормально читать соцсетки. Ну, типу, я открываю, так просто погортал стужку и все. Ну, недолго там може. Я, до речі, не только прямо шмат сяджу. Я, може бути, от силы, ну, открываю. Не, ну, я думаю, что трец тьютер цалком. Треба глядеть час, але я думаю, это не больше за, там, 15-20 хвилин в день. У середнем. Бывает так, что и 5 хвилин, и не кольки, а бывает такое, что я там по 30-40 могу посидеть. Але я думаю, 15-20 будет средняя моя. Але гэта я агулам кажу про Blue Sky, Tutor і Threads, про 3 соцсетки, але яны прыкладна аднолькавыя. Блин, мне было бы, можа, зручна мець, карацей, прыладу, якая бы адначасова усе 3 стужкі аб'ядноўвала просто ў одну мешаніну, і ўсё, і так чытаць. You'll have to walk south to the central bus station. What? I'm not here to take a bus. Ну, мы тут не автобус пришли брать, чел. Мы не собираемся никуда ехать. Давай, Борис Петрович. Дрянные манеры. Что у тебя там? Добро. Я могу это оглядеть, как предмет, так? Не? Где он там? До речі. Хтось пакінуў сваю форму з залі з мацоўнем і пакінуў тут. У мяшку, да рэчы, вельмі падобны на той, у якім знаходзіцца зараз салямі. Падазрона. У некаторых яшчэ інста, ну так. I'm investigating a case here at Bearbus. Oh, do you mean the lunch that got stolen?
Exactly. You know who called me? Nah, too busy minding my own business. Пачакайце-ка, ніхто не прызнаецца, што яны нас I выклікалі. don't talk much with the customer service folks. То бок, хто наш клієнт? Ту-ту-ту. If I go inside, I have to face Sophie. Він боїться Софію. Добре, зрозумів. Давайте інформацію трошки. Do you know anything about this bag? Oh, it's really strange. Things in it disappeared. Речі внутрі гэтай валізкі, яны знікаюць. Others appeared. І з'являються іншыя. Very suspicious. Вельмі подозрона. What are you even talking about? Is this your bag? No. Everyone here is being really unhelpful. Добре. What Давайте do you інформацію think далі of збирати. Sophie Windheimer? Гэта... I wish she'd let me talk to her. А, гэта яны разышліся, я зразумеў. Софія, жираф на ўваходзе, і ён, карацей, і гэты Барыс, яны разышліся. Гэта яны. Ён яе Do былы. you, like Freddie Frederson? He's a pretty funny dude. Яму Фредді падабаецца, кракадзіл. Loves to rant about detective novels. What do you know about Rufus Sedaris? I don't think he likes me very much, to be honest. But then, doesn't feel like he likes anyone at this office. Невядома, хто нас выклікаў, дзесьці такое ўжо было. Ну, класічная нуарная штука. Таямнічая задача. Except for Margaret, I guess. Do you think they have a thing going on? I don't work here. I thought you were a detective. Так, добра. Давайте складем, у нас есть дастаткова інфармацыя, больш падазроных, так? Дзе наш? Барыс працуе кіроўцам. Now that I Водителем. had everyone's name and job, it would be easier to figure out what was going on. Угу. Добра. Клієнт. О, цікаво, у меня есть варыянт, што бандыт салямі. Мы не ведаем, хто тут бандыт. Так. Давайте паспытаем яшчэ. Потому што гэта па сутнасці і ёсць справа наша, якую патрэбна развязаць. Давайте больше информации. Что ты Is ведаешь this про your это? bag? Huh? No, mine's over there. The one with all the salami? Yeah, Why do you need so much salami? Навошта табе так шмат салямі? it's not Чел? mine. It was Я just понимаю. there. Яно было A там, really што? nice surprise. Вельмі прыемны сюрпрыз. Што? У яго, па сутнасці, ён спакойна кажа пра тое, што у яго валізцы з'явілася салямі. Ён такі: о, вельмі прыемна. Яго хтосьці паспрабуе падставіць. Ён нават не разумее гэтага. What can you tell me about Margaret Whitlock? She gets really angry with me when I don't return mugs to the kitchen. Why don't you just return them? I do. Just not every day. Фредді, карацей, тут не вельмі любіць, і таму, хутчэй за ўсё, яго хтосьці спрабуе падставіць. Таму і дэтэктывы выклікалі. What do you know about Manfred Ernst? I think he likes me. He's the only one who doesn't shout at me. Ага, усе яго Do недолюбліваюць. you get along with Boris Petrovich? He's a chill guy. I take the bus sometimes to go to bouldering conventions, and then we get to chat. Ага, яго рэчы... Пачакайце-ка, яго рэчы, вось гэтага чэла, Фредді, яны знаходзіліся ў аўтобусе. Але ён кажа, што валізка не яго. Яго валізка вось тут, а рэчы, то вось гэта новая валізка, гэта яго, а старая валізка знаходзілася ў аўтобусе. І вось яго валізка якраз такі новая, а рэчы спартыўныя, яны якраз такі... Карцей, унутранасці валізак былі падменены, вось, што адбылося. Таму што ён у болдеринг ходзіць. І у нас адзін спартовец пакуль.
Can you tell me more about Freddie Frederson? А, ну і так, на Фредді яшчэ злуюцца за тое, што, ну, авечка, якая там на гэтым самым на кухні знаходзіцца, Маргарет, па-мойму, яе клічуць. Яна злуецца на яго за тое, што ён ніколі не вяртае кубачкі назад на кухню. Ну, ён такі, я вяртаю, толькі не заўсёды. Не кожны дзень. Let me put you on hold while I find the route for you. Freddy? О, Лора не любіць Фредді. He gets paid more than me. Can you imagine that? What an incompetent waste of office space. Hello, this is Laura again. I checked the bus routes and found that. Добра, яна ненавідзіць Фредді. Давайте на рэцэпцыю сходзім. У нас жа, па сутнасці, гэта адзінае, што засталося зрабіць, так? Гэта зразумець, хто скраў. Ну, типу, хто абеды крадзе. Такой міні... У серверную ўсё яшчэ нельга, дарэчы. Даволі дзіўна. What can you tell me about Laura Angst? Laura needs to chill out. I do love her. If she keeps living like this, she'll have a heart attack by 23. Добра. What kind of a person is Boris Petrovich? Ugh. I don't know what I saw in him. Ну, дакладна, гэта і было. Гэта водитель. I mean, I guess he's good looking. My God, is he boring. How are you getting on with Margaret Whitlock? She's sweet and all, but she can't keep her mouth shut. It seems like the office knows more about my personal life than me. Добра. Може, варто буде до Маргарет знову сходити. Says it's locked. У серверну нельга. Усё яшчэ. До речі, у нас же мапа ёсць. Давайте хутенько зазірнем. Detective не тое. work isn't easy. I Не-не-не. was sure I would be able to crack this. Мне падказкі не патрэбны, я шукаў... А, вось тут. Вось і сервернае адзінае месца, якое недаступно нам. Добра, ідзем апытаем. Спачатку нашага галоўнага, а потым на кухню зазірнем. Yes, I have a feeling you're not enjoying my company. not particularly. Калі ласочка. What can you tell me about Boris Petrovich? He's not the most reliable worker. Але дзесьці было напісана, што ён больш за ўсіх працуе. But it's Ну, difficult гэты to вось find кіроўца, replacements nowadays. водитель. What is Rufus Sedaris like? Not the greatest janitor, but Мне падаецца, ён пра ўсіх так кажа, што не самыя лепшыя, карацей, працаўнікі ў яго. Вось не пашчасціла яму з працаўнікамі. came with the building. Цікава. What do you know about Laura Angst? Oh, she's a fantastic employee. Цудоўная працаўніца, так. She basically does the work of 5 people. Яна робіць працу за пяцярых. Па ёй бачна. Вось кім ён незадаволены ўсімі, насамрэч адэкватнымі, усімі, акрамя самай адданай, карацей, працаўніцы, якая за пяцярых працуе і не падвышае ёй зарплату. Вось такая вось, заробак у яе не расце. Так. Мне падаецца, Салямі Бэндит наняў дэтэктыва, таму што яго... Блин. Три рэчы павінна быць неправільна. Ну, я просто... Я подумал, што бандыт Салямі, карацей, наняў нас, таму што яго кружку было скрадзена. А, не, пачакайце-ка. Мы не ведаем, Бэрбас нанялі... Так. Потому что их ланч был скрадзены бандытам, так? 2 альбо менш рэчаў. Бок я не ведаю хто. Пам-пам-пам-пам. Потому что, ну, ладно.
Давайте пакінем гэта пакуль так. Збіраем далей інфармацыю. Недастаткова. Просто я не думаю, что нас невядома, хто нас наняў і з якой мэтай. Мне падаецца, нас нанялі спецыяльна, каб мы пацвердзілі, што Фрэдзі карацей падставіць. Вось чаму я думаю. Як бы такі план быў. Do you know anything about this bag? Why are you going around pushing bags into people's Таму што ён faces? найлепшы ў свеце кіроўца, аператара і прыбіральнік. Ну вось так. Гэта прафесійная гэтая дэфармацыя менеджерская. Выбачаюся перад усімі менеджерамі ў чаце. Я вас разумею. Жартую, не разумею. Добрый для людзей трэба быць. Так, у нас засталося менш за 10 хвілін до наступнай жартики, калі што жартую. Чат. Дык вось, 7 хвілін застаецца до конца галасавання. Нагадваю, што пераможана заўтра тая гульня, якая будзе на першым месцы праз 7 хвілін, ужо менш. Таму галасуйце, зараз самы час. Калі нават гульня, за якую вы галасавалі, не пераможа, нічога дрэннага, пункты на ёй застануцца, таму што пункты здымаюцца толькі з той гульні, якая перамагае, поўнасцю здымаюцца. І у нас вельмі шчыльненька на першых другое месца гэта касмічныя рэйнджеры 2 і Нокс. Літаральна у 100 пунктаў розніца. Нагадваю, што каб перасунуць гульню з другога месца на першае, я проста тлумачу, як гэта працуе, патрэбна закінуць больш пунктаў, чым першае месца, інакш яна ўсё яшчэ застанецца на другім месцы. Вось, абавязкова трэба перабіваць. Скончваецца час галасавання. Так, вось гэта паведамленне ў чаце, я проста яго магу не заўважыць, якое кажа пра тое, што у нас скончваецца галасаванне. Я яго не заўважаю, таму што я ігнарую свае же паведамленні часта, таму што мне ж патрэбна хуценька прачытаць чат. Вось, і часта там просто паведамленне аб тым, як адбываецца. Таму я думаю, гук вельмі важна дадаць канкрэтна вось эту падзею, што у нас застаецца 10 хвілін, і 10 за апошнія 3-4 хвіліны да канца галасавання трэба нейкую музычку ставіць, якая будзе адзначаць, што ў нас амаль-амаль. На гвинт адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. Нечакана. Дзякуй вялікі. What's that awful smell? It's, dirty gym clothes. What is your relationship with Margaret Whitlock? She's a true sweetheart. We have our weekly mahjong evenings. Добра. Ніякай новай інфармацыі па сутнасці. Ты не ведаеш, што гэта? Што гэта за валізачка? Isn't that Freddy's? Яна кажа, што гэта яна належыць Фрэдзі. Are you getting along with Rufus Sedaris? You know, the two of us are from the older generation, which means we understand each other well. Добра прыдумаў, заўсёды добра He прыдумаеш. is quite Усё добра. harsh towards the younger ones, though. Так, гэта не халеры, не сыходзіцца. Маё меркаванне, што гэта яна, вось гэтая Маргарет нас выклікала. Surely you must have some interesting stories. Давайте хаця бы гэта I не ведаю. almost died that one time when I got myself into trouble with the Teething Turtles Mafia. That incident taught me to stay away from beautiful... О, нуарная гісторыя, карацей, трымацца падалей ад прыгажуні ў чырвоным. Таму што нейкая чарапаш'я мафія на яго наехала. They break your kneecaps. Huh? Яны табе калені зламалі? І ён такі, не, вы што? You can see that I can walk just fine. Маргарет такая, блін. Эх, не заладзілася. Блін, я не разумею тады, мне цікава. Давайте Маргарет наняла, таму што яе... А навошта тут вечарына? О, блин, я не разумею, трошки не спалучаецца у мяне. Тут шмат яшчэ дэталяў наверх. Але краў хтосьці з вострымі кіпцюрамі, так?
Але гэта проста можа быць неасцярожны Фредді. I'm the only one here in the operating office. I'm playing all the bus routes. Isn't that Don't you have an ang... Гэта мы ўжо размаўлялі. really? Так, у яго вострыя кіпцюры? Не. У яго дрэнны зрок, у яго... Блін. Усё не так-то проста. Тут насамрэч даволі шмат варыянтаў. Не хапае яшчэ 2 улік і прадметаў аднаго. Але ў нас у серверную мы ўсё яшчэ не трапілі. Мы не ведаем, хто кліент. Што за лухта? На Нокс раптоўна закидываюць адразу 2000. У нас застаецца менш за 3 хвіліны. Чат. І гэта не проста закидываюць на Нокс, а у трох закидываюць. Так, добра, тады я сёння, калі Нокс пераможа, то я сёння буду віртуалку рыхтаваць, таму што Нокс у папярэдні раз не запусцілася. На гвинт яшчэ 500 адпраўляецца, дзякую вялікі. Можа мне рэальна скарыстацца падказкай? Таму што я... Ну, у мяне, тыпу, тэорыі ёсць, але я не разумею, як я павінен сюды ўпіхнуць гэта, так? Наняць нас мог. Нас не Фредді наняў, гэта дакладна. Я думаю, што гэта сам Салямі Бэндит нас наняў, так? Толькі варыянтаў... Так, а хто яго падставіў? Не, давайте... Так. Я возьму... можа быць, рэчы былі скрадзеныя, але гэта не тое. Так, блытаніна нейкая атрымліваецца варыянты. Я просто усе варыянты тут перабіраю. Пум-пум-пум. У нас менш за хвіліну застаецца до конца галасавання. Так. Пум-пум-пум. Трэба прыдумаць. Моя асноўная тэорыя, гэта Маргарет. Маргарет наняла. Таму што... Не, Лора... Лора гэта у нас якраз такі вось гэта тут працуе. Так? Вось гэта Лора. Але гэта таму, што яго дрэнны зрок. Ён не заўважыў, што ён узяў не той кубачак. Ён не краў кубак. Ён не краў кубак, ён проста дрэнна бачыць. Маргарет наняла, таму што... Не, Маргарет спрабуе падставіць яго. Салямі Бэндит, ланч. Не, это не мае ніякага сэнса. Блин, мы ж не ведаем, хто кліенты. Божухна. Мы же всіх апыталі ўжо, так? Ну, реально на мапе усе адзначаныя. Не хапае толькі... Усе персонажы ёсць, так? Ну так, усе персонажы ёсць. Віншую пераможцаў. У нас перамагае Нокс з 48 000. Вось, я сёння буду падрыхтую тады віртуалачку, і будзе ў нас Нокс на заўтра. Калі будуць усё яшчэ тэхнічныя праблемы, то Нокс са спіса не выпадае. Я просто дам яшчэ раунд ёй перамагчы на наступным тыдні. Вось, а замест гэтага я запушчу што-небудзь. Таму што, ну, я просто кажу, з Нокс і былі праблемы ўжо, яна перамагала адзін раз, але тады я не спрабаваў віртуалку, а віртуалка, мне падаецца, мне ўжо прям патрэбна, таму што старыя гульні нармальна не працуюць. Часта нармальна не працуюць. Вось. Таму сёння буду займацца усталёўкай вінды на віртуалку. Так. Ну і дарэчы, на Нокс мы, по-моему, трейлер не глядзелі тады, калі яна перамагла ў папярэдні раз. Там просто не той, каб ёсць трейлер, такія прям нейкія, адэкватныя. Зараз я знайду, ці ёсць хоць якія. По-моему, глядзелі мы трейлер, не? Падаецца, глядзелі. Давайте яшчэ раз паглядзім. Чому бы не?
Так. Не пам'ятаю. Ну, давайте ще раз поглядим. Я зараз. Зараз все наладжуваю. Гісторыя, калі што, пра пападанца з нашага сусвета. Ён трапіў траплянца. Не ведаю. Карацей, прачала, які трапіў і сікайнуўся, карацей, хлопец з нашага сусвета у фэнтэзійны сусвет. І там спрабуе разруліцца з тым, што ёсць. Ён літаральна са свайго трэйлера прыляцеў. З тэлевізорам там і іншым з рэчамі. Так, дайте-ка я переключу сцену. Так. Где он? Вось он. Глядим. І ўсё. такі вось трейлер. Гэта самае. Яна, па сутнасці, як забойца першай д'яблы была. І я чуў пра яе шмат. Ну, як бы я пра яе пачаў чуць толькі дзесьці ў 2009-10 годзе, каб вы разумелі. Дагэтуль я не ведаў пра яе існаванне, але, тыпу, крутая гульня свайго часу. Вось. А называецца Нокс, бо тады яшчэ не было модна называцца, як я абасраўся і перарадзіўся ў іншым свеце Христой. Ну вось. Так. Это яно. Будзем насікаецца. Я вельмі спадзяюся, што ўсё ў парадку будзе з тэхнічнага боку. Таму што яна запускаецца. Калі вы клапоцецеся, што, тыпу, ці можаце вы зараз пагуляць у Нокс, яна нармальна працуе. Яна запускаецца, яна... Адзінае, што пачынаюцца праблемы з захопам. То бок, калі вы спрабуеце захапіць яе праз OBS, яна пачынае паводзіць сябе дзіўна. Па-іншаму, без... Як, ну, тыпу, гэта ўплывае. Сам факт таго, што OBS захоплівае яе, ўплывае на то, як яна працуе. Вось у гэтым праблема. Вось. Я яшчэ здзіўляюся, што гэта фактычна гульня пра траплянца. Так. Я тады не чакаў. Я думаў, што гэта, ну, нейкая тыповая фэнтэзі. А я думаю, гісторыя пра траплянца і ісікае, вось гэта было настолькі новенькае, што я думаю, гэта прям вельмі адчувалася прям круто. А трэйлер такі караценькі, бо тады яшчэ не ўвайшло ў моду выдаваць у трэйлеры 2/3 сюжэта. Ну, тады, па сутнасці, паказвалі проста асноўны геймплей. І ўвогуле, тыпу, трэйлер рабіў чэл, які вось там сядзіць Джон, які робіць там... Ён такі: о, я, ведаеце, я, карацей, у вас тут пішу гэты самыя заклёны, ну, малюю заклёны. І ён такі: ну я яшчэ і відэа монтаваць умею. Мне усталявана праграма для монтавання відэа. Я ніколі яе не запускаў, але вось яна ў мяне ёсць. І ён такі: вось ты будзеш, Джон, карацей, ты будзеш гэта рабіць. Вось так гэта пытанне вырашалася тады, таму што, па сутнасці, наймаць спецыяліста, там, маркетынгавыя штукі, чэлы, якія з маркетынгам займаліся, відэа не наразалі. А рэкламную студыю наймаць, все было павольна. Тыпу, ва ўмысным 96-м наняць чэла, які прям спецыяліст, там можа табе нарэзаць гэта ўсё, і прылад-то нармальных не было для гэтага. Вось, там, гэта вось гэты трэйлер, ён намаганняў патрабаваў там нармальных гадзін. Вось, таму што ты здзяўбешся проста гэта рабіць. Зараз гэта я магу там вам лёгка на YouTube закінуць, а так, напружанне даволі высокае. А потым прыйшоў Кадзіма. Не, ну, тыпу, Кадзіма далёка не першы, мне падаецца, у гэтым сэнсе. Былі людзі, якія Blizzard замарочваліся. Вось Blizzard замарочваліся. І для іх і было гэта важна. І тады Blizzard давалі вельмі высокую якасць.
Яны і зараз наконт маркетинга і трейлераў Blizzard усё яшчэ не самыя топавыя, канешне, але ўсё яшчэ салідныя. Это, канешне, не адняць у студыі, ўсё яшчэ прыоритеты засталіся тыя ж. Ну, наконт по типу маркетинга. Блин, а што мне зрабіць-то? Ладно, давайте берем подсказку. Detective work isn't easy. The thing that bothered me in particular was Кто клиент? find out who hired me for the job. I had to pay attention to the crime scene in the kitchen. Are there any connections I can make to the people in the office? I need to also consider that not all identities are clear yet. And that's something I will have to work out later. Не, але я ведаю пра ўсіх. Дык, важна паглядзець, што знаходзіцца на кухні. Так, давайте. На кухні знаходзіцца вось гэта дашка. Была вечарына хэллоуінская, якая была адменена. Таму што не хапіла бюджэту. І ўсё. Прыносьце сваю ежу, вось гэта ўсё, так? Далей, рэчы. Тут ёсць ежа давайте паглядзім. Методам выключэння, так? Чый ланч быў скрадзены? РС, гэта у нас як дженітар, пожухна. Прыбіральшчык, так? Далей, гэта энергоз Лоры. І гэта Маргарет, так? І вось гэтыя... як ён? Я не ведаю, чый гэта сэндвіч, так? Быў скрадзены, так? Будзем лічыць, што... Не ўпэўнены. І хтосьці... Дзякую за ежу, бандыт салямі. Скралі ежу, атрымліваецца, просто выключаючы людзей. Хутчэй за ўсё, скралі ежу Фрэддзі. Так. А што калі Фрэддзі, за таго, што яму падабаюцца дэтэктывы, ён нас... Фрэддзі адзіны, хто нас ведае, ён таму нас наняў. Мне падаецца, гэта план. Так, яго наняў Даг Дэтэктыва, таму што яго... Не, пачакайце-ка, так. Не? Не Фрэддзі нас наняў? А што я не заўважыў? Хто у нас з вострымі кіптюрамі? Просто... А што калі няма ніякага бандыта? Блин, я не разумею. Так. Калі першы дэстрэнінг распрацоўваўся і выходзілі трэйлеры, я памятаю, было вельмі файна, як людзі спрабавалі зразумець, пра што будзе гульня, а потым аказалася, што гэта літаральна кат-сцэны з гульні. Так. Не, што, а Кадзіма ўмее працаваць з соцсеткамі. Ну, вось што, Кадзіма разумее, скажем так, сваіх гледачоў. Вось, ён не заўсёды добра гэта робіць. Типа, не заўсёды ідэальна, у яго там супер-пупер 200 IQ мувы соцсетачныя, каб вы разумелі. Ён там не нейкі геній гэтага. Але ён канцэнтруецца на гэтым, і гэта для яго важна. І таму цікава за Кадзімай сачыць нават за межамі гулень і промо-матэрыялаў, якія выкідваюць. Тая інфармацыя, якая. Хоць я вельмі чакаю яго хоррора, які чакаецца. Ён просто под грук называецца, нок. По-моему, так яна называецца. Я могу памыляцца. Вось, вельмі цікава. Опатнікі. Што за дзіш? Адпачывай, Фрэя. Брат пайшоў па справах, яна прачнулася. Не? Трэба праверыць. Ладно. Ну ладно. Я тады камеру выключу. Часова. Можа вернецца яшчэ. Тады. Глядзіце, у мяне ўсё яшчэ не хапае інфармацыі. Мне падаецца, блин, я туплю, можа. Detective work isn't easy. The thing that bothered me in particular. To find out, I had to pay attention. Are there any... Ну, ён кажа адно і тое ж. Так, добра. Detective Тады work іншая isn't easy. падказка. The thing that bothered me. Did I really inspect everything there? It's important to talk to everyone. I always had the option to check the map.
Ну, мне падаецца, я ўсіх апытаў. У мяне просто не спалучаецца пакуль. У мяне ўлік не хапае, у мяне не хапае. Ну, блин, для таго, каб вызначыць, хто наш кліент, у нас дастаткова усяго, тыпу, каб абраць, але я не ведаю, што абраць. Мне ўвогуле яго цілтр падабаецца. Фанарт, фоткі з паездак, фільмы, музыка, котка рэжысёра Флоу. Ну, так. Пры гэтым ён не той, каб шмат, ён сядзіць у соцсетках, пры гэтым шмат даволі. Гэта бачна па яго онлайну, то бок у пэўны момант ён такі, вось гэты дзень, то бок ён займаецца там сваімі справамі, і раз у 2-3 дні у яго ён выгружае прям тое, што ён назбіраў. І ён сядзіць, і 3-4 гадзіны ён закідвае ў соцсеткі, амаль без каментароў, ён не піша нейкія доўгія пасты, ён проста выкідвае фоткі, кароткія каментары, мінімальныя, мінімалістычныя, просто таго, што ёсць. Ён не дадае кантэксту, ён часта не дадае кантэксту таго, што ёсць. Ось, ён гандлюе вайбам, скажем так, у соцсетках, гэта цікава. Так. Блин. Я думаю, што Фредді нас наняў, таму што яго кубачак быў скрадзены, не? Не? Не можа быць. Я, блин, не ведаю. Салямі бандыт наняў нас, таму што яго абед быў скрадзены. Не ведаю. Можна... Detective work isn't easy. Чат, я вельмі раптоўна чамусьці утупі. Я просто, типу, мне падаецца, адна з маіх тэорый, якія я агучваў, я правільна сказаў, просто што я яе сюды не запікнуў. Паказвае, што бачыць. Так. Я разумею, што гэта не зусім так, але ён робіць гэта так, каб гэта выглядала вось, ну, типу, ён перадае настрой. Гэта круто. Ну, мне падаецца, гэта цікавая соседка, ну, цікавы падыход да гэтага, да сваіх соцсетак. Але ў той жа момант, гэта ж, блин, гэта насамрэч жыць такім стылі патрэбна. Так, Бэрбас наняў нас. Ладно. Фредді наняў нас, таму што Салямі бандыт. Я просто зараз перабором буду рабіць, потому что я не разумею. Що за глухта? Може я повинен... Може нейкую механіку не зразумеў? Типу... У нас есть хлеб, тут шмат хлеба. У нас есть кухня. Може я нейкую інтэрактыўную штуку не заўважыў? Гэта мы абмяркоўвалі. Яе мы аглядалі, так. Ну, блин, я не ведаю. Я прям не ведаю. Гэта самае. Тут лапка засталася, вострая, так. Хтосьці брудны, пачакайце-ка. Калі хто бы гэта не рабіў, яго павінны быць брудныя лапы. Правильно? У нас есть... пачакайце-ка. Дык Барыс скраў, не? Тады. Але ў яго не кіпцюры, ён жа... буфало. Але ён мае доступ да... Блин, давайте пойдем на вуліцу. Hey man, this isn't... You'll have to walk south. What? I'm not here to take... Не, тут мы уже ўсё пыталі. Someone left their bag. Ugh. Мне дакладна няма нейкай кропкі, якую я просто не агледзеў, а? Цікава. Я не ведаю.
Так. Хацелася б, конечно, прыбраць усё гэта, просто каб не перашкаджала мае папярэднія спробы. То нас мог нанять. Ну, гэта хутчэй за ўсё Фрэдді, таму што Фрэдді ведае. Давайте з Фрэдді яшчэ раз паразмаўляем. Oh, how are you, Mr. Duck Detective? Ніхто не ведае, хто мы такі. Я думаю, што гэта ён. Але навошта ён наняў нас? За гэтыя салямі заплацілі, так? На мапе мы ўжо ўсё глядзелі, так што ў нас кавалкаў павінна хапаць інфармацыі, не? This is Bear Bus. Your... Which route? Так. Но мне подказку кажут, что на кухне потрібно. Каб взять аўтограф. Але там нема такой опцыі. І фраза гучыць так. Хтосьці та-та-та наняў дак-дэтэктыва, таму што яе та-та-та быў та-та-та калегай па імені вядомы як Софі. Так, давайте-ка Салямі Бэндит. Фрэдді наняў нас, таму што яго ланч быў скрадзены. Просто тут, глядзіце, з варыянтаў таго, што было зроблена, ёсць фреймд, у сэнсе падстаўлены, альбо рамка. Гэта можа быць, тыпу, два варыянты. Другі варыянт пачуты, пабачаны і скрадзены. Я не думаю, што хтосьці наняў мяне, таму што кагосьці падставілі, альбо штосьці скралі, правильно? Калі сумкі пераблыталі, тады Салямі Бандит скраў сумку Фрэдді. Справа ў тым, што сумкі... ну так, ён спрабаваў... Я думаю, што гэта Барыс, шчыра. Ну, тыпу... Толькі... Так. Фрэдді, таму што... Барыс. Не. А давайте увогуле неправільныя рэчы паставім. Так, 3 рэчы неправільныя. 3 альбо больш. Ланч быў скрадзены. Гэта правільна. Давайте я зараз просто буду карыстацца тым, што я магу вось так зрабіць. Гэта правільна. Лора наняла. Не. Не. Блин, ну по моей логице вось Фредди. Давайте. 3 альбо больше. Так, давайте. Я не спрабую схаваць ад мяне правильный вариант, я просто на эту штуку ориентуюсь, я уже просто подбираю. Ось. На жаль, тому что мне... Так, Манфред. 3 альбо больше, так. Регету обираю 3 альбо больше, так. Не Фредди. Лора? Вось, Лора. Альбо яно так само блытае, типу. Ці можа быць, што гэта Лора ўсё ж таки наняла. Ну, у канцы Салямі Бандит, так, ланч. Быў скрадзены. Лора? А чаму Лора? So it was Laura who called me. Я не разумею, чаму Лора мяне наняла. То бок я, па сутнасці... Не, ну, я занадта складаныя камбінацыі прыдумываў. Але мой кліент Лора, а чаму Лора мне не прызналася, што яна мой кліент? I needed to discuss the case with her. You're my client? Why didn't you tell me? Can I put you on hold for a second? What? Well, you should have told me you're the duck detective. А, яна не ведала, што я дак-дэтэктыв. What are you? I'm a duck. I'm wearing a trench coat. Божухна, гэта было тупо зараз.
Ладно. So, Я is просто її викинув Freddy увогуле getting як опцію, fired што яна or мяне what? не я думаў, што яна мяне магла нанять толькі таму, што яе а чаму яе ланч скралі? Там же энергетик ёсць. Я не разумею. Там же ёсць энергетик. Гэта яе абед. Гэта не яе ланч скралі. Мне не сходзіцца нешта. I'm working on it. Ugh. It can't be that hard. Sorry, I'm back. Yes, let me walk you through the booking process. It was time that I found out what happened with the lunch theft. Добра, як мінімум And гэта мы what разабраліся. they were planning in the kitchen. Добра, на кухні. На кухні. Хтосьці бла-бла-бла плануе бла-бла-бла, каб. Добра. Першае. Маргарет плануе сюрприз вечарину. Birthday паті. Ось так. Для Софії, я напомню, правильно? Ось, яна рихтує гэта. Добре, ёсць. Margaret was planning a surprise birthday party for Sophie. Ось, ніхто не узгадаў, типу, пра дзень народзення ў Софіі, але насамрэч усе памяталі, просто яны рыхтуюць сакрэце, там амаль усё, я бы зайшоў, калі яны рыхтаваліся. I see. They didn't actually forget her birthday. Добра, пра дзень народзення ніхто не забыўся. Далі-то мне што? Хто віноўны? Так. Так, Фредді быў... Хто віноўны, так? Подставлены Борисом, тому что Фредди подобрал неправильный мешок. Ось, Салямі Бендит, я ж не ведаю, хто гэта яшчэ. Карацей, гэта складываецца, так? Фредди подставіў Салямі Бендит просто тому, что Фредди ўзяў не той, ну, мешок. Freddie Frederson was actually being framed. This office wasn't. Я ж павінен быў опытаць. When Freddie took the bus back and he went to pick up his luggage, he must have picked up the wrong bag. This happened because there was another bag that's identical to his. The bag that he picked up belonged to a salami bandit. This made him a target, and to get rid of Freddy, the salami bandit decided to frame him. Everyone, it's time for Блін, мені потрібно було you know what? Мені потрібно було опитати інших персонажів, я ж, типу, просто правильний отказ дав. Okay, get into position. Вечерина. Just texted her, so she should be here in a... Huh? What's this? Surprise! No way. This is all for me? Huh? A letter? Oh. Что такое? Salami? What a terrible present. Салями, это же жудасный подарунок. No, you silly idiot! The real present got stolen and switched for salami! Хтосьці скраў падарунак яе і замяніў на салямі. It's the salami bandit! Кляты салямі бандит. I saw an awful lot of high-grade salami in Frederson's bag. And now there's no question who the perpetrator is. I've been telling you all along, we can't trust Frederson. By the end of the day, he'll Фредді be fired. спробують подставить. Mark my words. Бедный крокодильчик Фредді. Seems like a bit of an overreaction to a present being stolen. Or is there more to it? Чаму так рэзка зрэагавалі ўсе? Давайте, мы шмат з кім не размаўляем. Мы насамрэч вельмі скіпнулі зараз. Улі, конечно, наукам не дадалося. Who messes with someone's birthday?
Так, давайте пытаемся потримать ее. It'll be okay. You have the duck detective here to figure everything out. А чым салямі дрэнны падарунак? Вось таму падазрона. Можа, хтосьці жадае, каб Фрэдзі звольнілі. Можа, Лора жадае, каб Фрэдзі звольнілі. Лора вось тут. Яна жадае, таму што ёй зарплату не падвышаюць. What can you possibly do? Leave me alone. Someone gifted Sophie a plushie. It says Подарунки. limited edition. It's a heart-shaped necklace. Looks tacky. Добра, трэба будзе разабрацца, хто што падарыў. І гэта мы можам разабрацца. Гэта ў нас што? Sexy aliens want my number by Sophie. Так. Вось гэта якраз такі, памятаеце назва? Навелла 18+, карацей. Сексуальныя іншапланетяне. Напісаная Суфуром Сірдесам, але імя аўтара літаральна перастаўленае Руфус Сірдес, альбо як яго там. Так. Вы бачыце, я не буду чытаць там гэта ўсё. Я ведаю, што вам вельмі цікава. Нумар 252. 120 сторонок. 252-621. Окей. Oh God. Прочитал. What did I just read? Так. Бонжорна ўсе. Не толькі Софія. Гэта для ўсіх паведамлення. Карацей, салямі толькі вы не паверыце, як лёгка было зайсці ў офіс. Сайнара Эджлордс. Окей, ладно. Дзіўнае паведамленне. What the purpose of that letter is. Угу. Do you Розмовляємо think далі. she liked my present? I mean, now she's crying, but I think I saw a sparkle in her eyes when she opened mine. Huh. I should really get back to work. Твой подарунок. А який твій подарунок був? Can you tell me something about this letter? Sophie won't even talk to me about it. I don't know what to do. Так, ладно. Давайте. Нотатку гэту їй не показать. That's not nice. Who messes with some... Добра, гэта не опцыя. Зараз пазбіраем інфармацыю і зноў паспрабуем штосьці да чагосьці прыйсці. Дарэчы, у нас же ёсць пароль ад кампа. Я у Sexy Aliens. Мне патрэбна кнігу прачытаць для гэтага. Божухна. Так, дзе яна, гэтая кніга? Капітан Брайтбік глядзеў глыбока у вочы іншапланетяніна. Іх было 12, і яны былі чырвоныя, іх вочы не іншапланетяне. Іншапланетяне былі блакітныя, і іх было 43. Усе яны насілі бліскучую металічную браню, якая ззяла як быццам нешта ззяючае, зробленае з выгнутага металу. Галоўны іншапланетянін выйшаў наперад. Так, цудоўна. Капітан Брайтбік мог сказаць, што гэта быў галоўны іншапланетянін, таму што ён быў адным з тых, хто выйшаў наперад. Ён таксама быў найбольш прыгожы. Адзін з пурпурнымі вачамі. Purple, фіолетавымі. Ён зрабіў гук, які гучаў трохі падобны на размову з дзюркі, якая крыху паходзіла на прыгожы жаночы рот. Девайс, божухна. Прылада для пераклада капітана. Прылада капітана для перакладу, якую ён сам вынайшаў, пачала дзейнічаць, перакладаючы словы ў словы, якія ён мог разумець, каб вы разумелі, гэта такі тэкст.
О, ти виглядаєш пригоже. Механічний голос прошептав йому на вуха. Я можу отримати твій номерок? Так. То я у Sexy Aliens. Гэта хутчэй за ўсё Blue Armored Alien. Дык яно і ёсць. У сэнсе. Shiny Armored. Ладно. Про капітан тады. Ось. I cracked it. Усё. Let's see what secret she has on her Гэтага лідера чапланецян. Так, паведамленне. Сардэчкі. Выдарыць усё. Што ён тут задумалі? Сёння. Так, West VPN. Secret Cake Recipes 21 PDF. Нікона Never Gonna Give You Up. Я зразумеў. Мяне зарекролілі нечакана. Запланаванае падарожжа. Ваучер для агентаў аддзела падтрымкі. Ваучеры вось яны. Выглядае як ключы ад гулянь, чат. Я не ведаю, як вы, а я б на вашем месцы зараз вось гэта хутенька паспрабаваў бы гэтай ключы ўвесці. Так. Запомнили? Ось. Тыц. Оп, усё. Далей самі разберэцеся. Яна з кімсьці перапісваецца. Ну, я думаю, што з гэтым чалом. Пінгвінчыкам. Мануал для агентаў, аддзела падтрымкі. Як і калі ствараць ваучеры правільна. Я без спойна просто чытаючы назву. Так. Лора шмат што не падабаецца, она дасылае паведамленне. Паведамленне ад Сафіі. Яна сяброўка з Сафіі, і там пра іншапланецян кніжачка. Ну што, сур'ёзна? Ну, карацей, яны перакідваюцца паміж сабою, што плёткі, карацей, наконт кнігі. Кнігу піша прыбіральшчык. You definitely don't want to be Laura's enemy. Так, у Лоры нейкія суперпланы. They really think I've done it. Duck Detective, you have to help me. You know it wasn't me, right? Гульня You've been rickrolled була додана на ваш аккаунт. Віншую. Did you not think it was strange that your bag was full of salami? Лагічнае пытанне. Ён такі, блін, гэта што? Яны сапраўды лічаць, што я зрабіў гэта, ну, так падмяніў падарунак салямі. А ён дагэтуль такі, круто, я прынёс свае рэчы, а там унутры салямі было. А карацей, ён проста Фрэддзі неправільна паглядзеў, не тую сумку ўзяў. I don't know. I thought someone gave me a salami surprise. I'll eat salami sandwiches for breakfast, lunch, and dinner from now on. Добра, я нават нічога не заподозрыў, калі яму трапіла такое. So, what happens to the cake now? Так. Распавядзеш мне пра гэта? People don't know how to write letters by hand anymore. What's with the weird line breaks? Нічога пра гэты ліст ён не ведае. Мы з босам не паразмаўлялі, і на вулічцы яшчэ штосьці можна зрабіць. Давайте з босам паразмаўляем. У мяне ёсць пытаннічкі. Трэба разабрацца. I'm guessing you're ready to present legal evidence of Frederson's misconduct. It wasn't Frederson. Everything is pointing towards him. I will present the true culprits soon enough. І мы знойдзем, хто сапраўды гэта зрабіў. I don't really care how long it takes you. This
this will be Frederson's last day. Do you know anything about this letter? Well, it's obviously a cheap prank by Frederson. Only he would find this funny. Добре. Я не спробую так само каже на Фредерсона. Мне передається просто не пощастило Фредді. Что у нас тут? Так. УВОЗ, дозволеныя прадукты, персанальныя прадметы, якія каштуюць менш, чым 500 шмаркаў. Так, паліцыя, калі што, тэлефануйце. Забаронена зброя. Добра. Больш за 10 трамбонаў, мяса. Мяса забаронена, дарэчы. Расліны. Так, добра, кнігі, якія не ў інтарэсах усходніх штатаў. Бульба. Бульбу нельга ўвозіць. З'язджаем адсюль, чат. Гэта праверыць. Для больш інфармацыі наведайце Брэзель Customs. Добра. Не ведаю, дзе гэта Брэзель. Што яны супраць бульбы маюць? Вось сапраўды. Maybe it was too romantic. Did Sophie ask about me? Можа, гэта было занадта романтычна. Ці яна пытала наконт яго? Не. She didn't. Там былі каралі з сардушкам. І ён хутчэй за ўсё падарыў. I see. Maybe I should have gotten her something more expensive. Так, добра. Падарункі. Софія атрымала падарункі ад наступных калег. Лора падарыла плюшавую штуку. Фредді падарыў насамрэч Не, пачакайце, хто у нас фанат сайфая? Гэта быў Руфус. Барыс падарыў гэта самыя каралі. Так. І нічога не было скрадзена. Таму што это быў проста дадатковы падарунак. It seemed that the salami present was intentional. Так. Справа. Так, тут будзе складана. Паведамленне. Софія атрымала... не, усе. Бэрбас атрымалі паведамленне. Жудаснае паведамленне. Letter альбо message. Message. Было схавана у... Не, пачакайце-ка. Nice. Present. Так. Ёсць тут? Блин. А ёсць тут просто типу як падарунак, не? Я не ведаю. Не? Я не зразумеў туды паведамленне? Ну, паведамленне было у падарунке, так? Скері... Я не ведаю. Я не упэўнены. Дзіўнае паведамленне. Блин, я не упэўнены. Давайте справа. Салями былі нелегальна імпартаваны з Брэзеля, не?
сальсікі. Я не ведаю, адкуль я гэта That ведаю. explains all the high-grade salami. I just needed to find out who was behind this. З іншага боку, яна супадае з салямі, трошки по назве, таму ладно. Але разгім. Так, паведамленне проста атрымалі, типу, для ўсіх было напісана. Вось у чым цікавая хрень. Вітаю ўсіх. Не, давайте так. Софія атрымала. Nice. Letter, якое было, мела жудаснае паведамленне, не? Вось сілы, оно вось так. Sophie was receiving threats. Софія атрымлівала пагрозы, так. I needed to find out why the mystery of the salami bandit was slowly getting unraveled. Бонджорно, бандит итальянец, у канцы ён сайонара написал. Western Так что, я goods думаю, are prohibited from entering and being sold in the East. This is why the salami bandit decided to make a business out of buying high-grade salami in the West, smuggling it to the East, Ага. and selling it at a high profit. Вось оно по типу логика. Also, for some reason, Sophie received a letter from the salami bandit that had a hidden, threatening message. This was serious. I had to question Карацей, all of the employees. салямі-то увогуле забаронена увозіць, так? А бізнес быў у тым, каб кантрабандай правозіць высокаякаснае салямі з захада на ўсход. Італьянская панда, ну тут карацей складана ўсё. Ну і панда, дарэчы, кітайская, так, табою збольшага. Thanks for coming, everyone. Well, everyone except for Sophie. Where is she? Дзе Софія? Slacking Дую off, падзелі я. playing on her computer phone like usual. She's having problems with her family. She was at her desk and said she needed a moment. I will start then regardless. I have made my deductions and drawn some Чаму тут нема serious слова «дак»? conclusions. Яно так напрашивалася, раней працавала. Deductions. Finally! Is Freddy getting fired then? Who is the murderer? What? No one died. I'm getting framed! I'm telling you! What a load of baloney. He is right, actually. He is getting framed. What? Why would anyone bother? That is the question, isn't it? Why would Карацей, anyone прыкладна bother? так. Гэта самае. З таго, што салямі трапіла ў рукі Фредді, салямі бандыт салямі спрабуе падставіць Фредді. Па сутнасці, такая прыкладная сітуацыя. Салямі не павінна было трапляць, гэта кантрабанда. Ён проста пераблытаў. Get to the point. It's through my observations that I uncovered a conspiracy. This Cons- is ridiculous. Why are we still listening to a Conspirology. random duck that waddled into this office? I'm leaving. I'm a certified private investigator and It's okay. Just tell us what you know. salami is being smuggled from Salsiccia using your Він зараз very тлумачить їм own ситуацію. buses. Huh? What's going on? Okay, this is going too far. I really have more important things to do. Now that is really scandalous. Does that mean we're losing our jobs? Maybe. І він така, як же жудосно. Ми що, згубимо свою працю? І детектив такий, ай, халера його відає, і тут вона панікує. Ну все, ми губляємо людей. Listen, everybody! It's really important that no one leaves the premises. I need to get back to work.
Everybody's leaving? Цудовно порозмовляли. I'm still here, Mr. Duck Detective. Yeah. Так, добро. Але. Что у нас? Так, подставили. Так, у нас чамусьці наш спосаб даведацца гэта на рэцэпцыі Софія, яна атрымлівала пагрозы, чамусьці гэтае паведамленне яе вельмі збянтэжыла. Вось, яна можа нешта ведаць. Так. Але давайте збіраць інфармацыю. This is getting intense, isn't it? Maybe you could need a little help? You seem lonely. I could be your assistant. What do you want me to do? Decipher messages? Talk someone into telling us the truth? Follow people around? Мне не патрэбны дапаможнік. I'm pretty good at that. Фредді, спакойся. Stay here. Like this? Yup, you're doing great. Молодчина, заставайся. Самы давялікі дапаможнік Фредді. Я заўсёды магу спадзявацца на яго. Oh, who would hire me at this age? Oh, maybe I can be a real estate agent. I always wanted to be a rich real estate agent. Так, у нас есть в доступе ком Фредди. Информация. Наш тьютор. Duck Detective Blue Sky. Ну, не тьютор, добра. Blue Sky. Блин. Ён же існуе, так? Ён же сапраўдны. Этика. Зараз. Мне трэба выйсці у інтернет. Threads. Ой, які Threads, блин, Blue Sky. Duck Detective. Duck Detective. Як он там? Duck Detective, ну, Duck Detective Blue Sky, ну, я тут. Блин, нечто не отчиняется, не? Лухтаненько. Duck Detective. Есть такие. Літаральна ёсць. Duck Detective Blue Sky Social ёсць такі. Калі вам цікава, спасылачка зараз у чаце будзе. Там, конечно, 3 паведамлення толькі 2 гады назад. Але сам факт. Давайте я зафоловлю, чому бы не. Так. Шукаю працу, зраблю амаль што заўгодна. Набудьце мою кнігу. Вось 2 паведамлення ад нас ёсць. Забойства. Так, триллеры. Детективные новеллы. О, блин. Это перакладаць вельмі складана, але яно выключна для таго, як гучыць было зроблена назва кнігі. A Kidnapping and a Kingpin. Never kidnap a kingpin on his birthday. Ось так ось. Выключна для таго, каб яно гучала. Так. Ці ўсё я глядзеў? Не, далёка не ўсё. У офісе, на рэцэпцыі яшчэ ёсць штосьці. Давайте на рецепцию пойдем. Давайте. Что там? She left? Just like И она this? сошла? А где она? София просто сошла. Maybe she's at home. Should I look for her? Sophie left! And she left a note on the desk. Нотаточку покинула. Что? Усё, я сыходжу. Добра. Ну, в сенсі, дрэнна. Вы ніколі не побачыце мяне зноў. Ні халеры. Софія. What a dramatic turn. I should keep this as evidence.
Все, яна сышла, не будзе больш працаваць тут. This is the note Sophie left. Can you Нотатку, tell me яка more about пакінула на Софія. It doesn't make sense at all that she just suddenly leave. She definitely needs the money. Яна не магла просто так сысці, таму што ёй вельмі And she патрэбны would have грошы. told me Яна дакладна сказала бы ёй, Лоры. I'm her friend. Did you read Sophie's letter? I did. Something's off. Яе было і таксама лічыць, што штосьці не ў парадку. Something's different. Let's see. The last dialed number on this phone is 03051777. Апошні нумар ёсць, але гэта нумар, па-мойму, якраз такі паліцыі. Не паліцыі, тыпу, куды патэлефанаваць, калі, каб сказаць, што хтосьці нелегальна штосьці імпартуе. Кампе, невядомы нумар. Я распавяду яму ўсё. Так. Яна з кімсьці спрачалася. І заблакаваны потым. І вельмі клапаціла, што ніхто не памятае пра яе дзень народзінаў. Can't believe she complained about this online. Яна вельмі жадала. Так. Добра, трэба сабраць яшчэ інфармацыю, паспытаць усіх. Давайце зробім зараз невялічкі перапынак. Я хуценька паснедаю і працягнем. Добра? Такі прыкладна план. Сабярэм поўнасцю інфармацыю па ўсіх. І я яшчэ... Я думаю, што... Блин, я не ведаю пакуль. У мяне няма тэорыі. Я думаю, што ў гэтым завязаны зараз ужо менеджер сам, самы галоўны. Я думаю, ён вінны ў гэтай усёй херне. Перапыначак, так, зараз будзем.
Вярнуўся. Добра. Зараз далей. Апытваем усіх, збіраем інфармацыю пра What do you нотатку. think of this note? It's no surprise she's left, is it? Would you want to work with someone you've dated in the past? Ладно, гэта не дапамагаем. Why would Laura recruit you to deal with the theft? А чаму бы не? Што табе не падабаецца? Пінгвін. Aren't there any other detectives who are actually qualified for the job? I've been doing very well so far, if I do say so myself. The truth will be revealed in the end. Яму не падабаецца, як мы працуем. Халяра з ім. Незадаволены пінгвін. Так, а мы зараз можам спрабаваць вось гэта чыніць? Finally, Manfred is out of his office. Што там? Time to see what's behind his precious family portrait. Сейф. Добра, чакана. Так. Customer Service 00 BD. Што такое BD? BD. Гэта можа быць хтосьці, з каго мы ведаем. Борис Петрович. Не. Не. Трэба яшчэ глядзець. Абслугоўванне кліентаў. Гэта можа быць... Яшчэ можна нешта выкруціць. На кухні. Не ўсё. Трэба кухню праверыць. Прапусці, калі ласка. Дзякуй вялікі. Баз дадзеных. Толькі яна DB, яна датабейс. What do you think of Sophie's resignation? Oh? I guess Boris was overdoing it a bit with that present. I did tell him to cool off a bit. Why are people not listening to me? Добра. Гэта не вельмі дапамагае. Мы ўсё яшчэ... Мы ведаем пра падарункі, хто што падарыў. Гэта не такая складаная праблема была. TTS Enjoyer. Гэта ў нас кей-поп. А хто у нас кей-поп любіць? Забыўся. А, гэта... гэта якраз такі Софія, па-моему, кей-попер, так? Так, ёй падабаецца. Жирафа, так. А у пінгвіна, між іншым, таксама кіпцюры. Так, усе падазроныя. Усе падазроныя. Падазраем усіх. Вітаю усіх. Бёздэй. Можа быць, можа дзень народзінаў. Дарэчы, можа быць. Не вітаю ўсіх. Мы сёння займаемся тым, што развязваем справу сакрэтнай салямі. Нехта возіць калбасу праз мяжу, выкарыстоўваючы станцыю гэтых самых аўтобусаў. Але нас сюды нанялі даведацца, хто сняданкі тут крадзе. Разумееце? Вельмі важна. Так. Хрэнненька. Дзіўнае паведамленне. Чаму? Што пачалося? Why would she write like this? Someone forgot their phone. Так, і гэта хутчэй за ўсё тэлефон Сафіі, і потым яе паведамленні, якія не маюць ніякага сэнсу. І мы хлебаголік, так? Так. Вітаю рэйдераў, вітаю дзеда Максіма, вітаю усіх, хто прыйшоў. Паспрабуем разабрацца са справай. Дарэчы, што цікава, па ідэі, гульня павінна хутка скончыцца, то бок яна не такая прям доўгая. Мы ўжо блізка 10 для вырашэння ўсяго. Так, гэта аўтобус зачынілі, дарэчы, што цікава. І вось гэта чел сюды прыйшоў. Наконт тэлефона. Тэлефон нумар 030517777. Хтосьці патэлефанаваў у службу, якая кажа, у паліцыю патэлефанаваў. Ужо. Я ўпэўнены, гэта Манфред неяк, вось гэты мядзведь з гэтым звязаны. Sometimes the truth is pretty crazy. Seems a bit cheap. Have you seen Sophie's resignation? No. I can't say it comes as a surprise.
She never particularly enjoyed her job. Ну, добре. Difficult finding replacements nowadays, though. Але чому я не сошла і хто її... Може її хтось скрав? Як вам така теорія? Треба зрозуміти, який номер від сейфа. У нас, по сутності, єдина штука, яка нас просуне, це номер від сейфа. Обслуговування клієнтів, так? Я на Софії переписувалася. Окей. День народзінаў 7. Калі БД гэта дзень народзінаў, то гэта 07. А абслугоўванне кліентаў... А што можа быць у абслугоўванні кліентаў? Ваучеры для клієнтів. Па-па-па-па-пам. А де? Обслуговування клієнтів. Що вона може дати нам? Мы можем подобрать, я думаю. Мы можем просто подобрать апошнюю лічбу. Нават калі я не ведаю, што за яна. То бок вось гэта у нас будзе 0,0. Пакідаем, так. Это будет 7. Остатнее подбираем просто. А, мне потрібно тыркать на кожную. Блин, это не подойдет. Тады. Я не... Ну, давай. Не, гэта тады не 7. А, пачакайце-ка. Это не 0,0, это ОО. А хто такі ОО? ОО гэта у нас чел... Operating... Штосьці там. Позиція. Як ён? Ось Фредді. Гэта... Боже, як ён называецца? Компьютер Фредді, може, просто я назву... Штосьці там Operating Officer, по-моєму, ён, його праца. Тады гэта атрымліваецца. АБД гэта у нас таксама бас-драйвер. Гэта імё, гэта пазіцыі. Толькі чаму лічбы? Што лічбы значаць? То бок, калі першае, гэта Customer Service, гэта Лора, так? Блин, гэта выгляд. Так, Лора. Дзе ты? Лора. Компьютер Лоры. Чаму лічбы? Як лічбы могуць быць? Лічбы ад 1 до 9 прызначаныя да іх. Як гэта спалучаецца? Я не разумею. Добра, што у нас яшчэ? У нас не хапае нават поўнай інфармацыі яшчэ. Давайте пойдем яшчэ раз на рэцэпцыю. Вось апошні нумар дакладна ў паліцыю. У серверную не зайсці. И мы у всех и пытали чат. Мы реально... Остался только офис. Давайте пойдем назад тогда в офис. Потому что нам, по сутности, потрібно подобрать лічбы. Я нават ніводнай лічбы не ведаю. Просто як гэта працую. Может, даўжыня імён? Нешта такое, типу, абсолютно абсурдное. Калі гэта даўжыня імён, ну, яны ж, ну, прозвішча, напрыклад, то першае у нас Ангст, гэта 5. А, тут уже не ўлазіць. Фредді не ўлазіць. У выніку па першым, так, 5, 6,
И 5. 5, 6, 5? Давайте попробуем 5, 6, 5. Абсолютно абсурдная теорія, але чому б ні? Просто інших лічб у мене для вас нема. Ні, нема. Не то. Занадто складно, думаю, може. Давайте Detective подкаскуем. work isn't easy. The thing that bothered me in particular was Бось, не хапає there слова. are still hidden things. One is Manfred's secret compartment behind his family's portrait. Это я And видел. also the server room. І серверна. Additionally, I should question А як у серверну трапить-то? У мене ж так само ніякої підказки на то, як тут трапить нема. Давайте з Фредді порозмовляємо. Why would Початку з Laura тобою? recruit? Aren't there any other detectives who are... Не тое, гэта мы уже размаўлялі, гэта мы уже ведаем. Можа, я нешта не даглядзеў? Фредді я Are спытаў? you writing another? No. I'll Бум-бум-бум. У мяне няма ідэй, падаецца. Як бы трапіць такую серверную? Можна на вуліцу выйсці. Я ведаю, што гэта можа ні халеры не, ну, бессэнсоўнае абсалютна дзеянне, але чым мы там не былі з самага пачатку гульні. I can't leave now. А, I мне need to нельга. solve the... Добра. Ну так, мы не можам сысці, таму што нам няма грошай на тое, каб з'ехаць It адсюль. says it's locked. Настолькі у нас усё дрэнна. Я не разумею. Лічбачкі, якія ёсць, трэба шукаць. Так, аперативны офіцер, так. Што можа быць тут падказваць? Можа тут лічба якая ёсць, незаўважная, якую я не праглядзеў. Дарэчы, можа быць, варта вось так лепей рабіць, таму што так прасцей глядаць. Дзе ў нас? Фредді. Вось камп'ютер Фредді. Тут лічб ніякіх няма. Ну, там лічба толькі колькасць пастоў, але я думаю, што гэта бессэнсоўна. Можа яшчэ штосьці іх аб'ядноўвае? Я нават не ведаю. І пагражалі з невядомага нумара. Яна сказала, што яна сыдзе, але прыкалдаш у тым, што почерк той же самы, што і на гэтым самым, на саляме. Ад саляме бандыта паведамлення. Так што гэта не яе нататка. Яна насамрэч дзесьці яшчэ. Лора. Можа тут лічбы якія ёсць? Не, толькі дата. У Маргарет таксама не тое, каб штосьці карыснае. Толькі даты. Час. А гэта бессэнсоўна, ну, на гэта арыентавацца-то. Што за лічбы? Куль яны? Якую ён сабе нататку мог пакінуць? Дакладна там не ўлазіць імя. Просто я прозвішча не ўлічваў. Фредерсон гэта 9, так. Ангст гэта 5, 5, 9. Раз, два, три, 4. А, ну сапраўды. Не, пачакайце-ка, можа і ўлезе. І Барыс Петрович, так. 6, 7, 8. Атрымліваецца 5, 9, 8. Так, правильно? 5, 9, 8. Паспрабуем просто па даўжыні прозвішчаў. Чакайце, там написано Whitlock.
Не, пачакайце-ка, я толькі зараз заўважыў. Там напісана Whitlock, а Whitlock гэта Маргарет. Што? А чаму Whitlock напісана на сейфе? Не разумею. Подказка на сейф, дакладна я толькі вось тут заўважыў, так? CS, ОО, БД. CS гэта Customer Service, ОО гэта Operating Officer, по-моему, так. І БД гэта Bus Driver, то бок вядучы кіроўца аўтобуса. Водитель. Што гэта можа быць? Просто я думаю, ну давайте Whitlock возьмем як основу 8, 9, 8. 8, 9, 8. Не. It's a letter for an signed by. What offense? It says. Блин. Detective work isn't easy. The thing that bothered me in particular, I made to inspect. I have a feeling the phone on the to figure out what happened to the current time and when the last time was. That anyone. Апошні час, я чулі, мне падаецца, вось гэта паведамленне на тэлефоне, гэта было апошняе. 3:10 сёння. Тут няма. 2:11 гэта было. Гэта яшчэ раней. Ну, 3:10 гэта калі яна дзіўнае паведамленне адпраўляла. І ўсё. І больш ніякай інфармацыі няма. Ды і што мне рабіць? Усё опираецца ў гэты сейф. КСОБД. Я не ведаю просто, адкуль мне гэтыя лічбы ўзяць. Я, ведаеце, я полезу ў інтэрнэт, потому што у мяне скончылася ідэя. Dark Detective. Это не так-то просто, як я думаў. Dark Detective. І мяне цікавіць сейф. Секрет-салямі сейф. Ага, усё падказка, гэта колькі людзей працуе на гэтых пазіцыях, і гэта я ведаю. Глядзіце, на пазіцыі Customer Support 2 чалавекі, на пазіцыі Operating Officer 1 чалавек, а кіроўцаў 4 штукі. Вось. Гэта колькасць людзей у аддзеле. Я вельмі заўсёды жадаў адчыніць нейкі бессэнсоўна вялікі сейф. Ключики ёсць? Ад сервернай, хутчэй за ўсё. Дорогая Ингрид, я ведаю, мяне давно не было. Што гэта? Карціна татка да яго жонкі. Але ўсё становіцца лепей. Мне бы хацелось отправиться с тобою на романтичное подорожье у Hollandaise. Люблю, Манфред. Какая Манфред? 2 листа по-разному написанных. Так, бла-бла-бла. Потребование месяца. Так. Никому не рассказывай про штосьці. Зрабі гэта ўсё, паставь тэлевізор у маім пакоі. Штосьці, працаўнік месяца. Хтосьці яго спрабуе запужаць.
lot of security for a branch manager of a bus company. Wait, this keychain. Зараз ми до Here серверної it трапимо. is. The key for the server room. Опаньки. Зараз біжимо туди. Біжимо у серверну, я думаю, ми шмат якої інформації тут підчепимо. Ту-ту-ту-ту. Пропустите. Качка детективна справі зараз. Пропустите. Угу. Дякую. Let's see what What are you doing? Secret detective business. Я така, що ти робиш? Я така, секретна детективна справа. До The речі. electrical sparks and blinking lights created a claustrophobic atmosphere. Зараз я можу ще фрею поставити на момент, але мені потрібен невеличкий перепинок. У мене батарейка садиться на телефоні. Так, я вернувся зараз. Чому мені не бачно? Що за лухта? Я прилада чомусь не працює. Для захопа. Давайте я переоткрию її. Давай. Фрея вельми дивно зараз буде виглядати. Зараз я включу вам камеру. Оп. І вона така, що? Насамрэч, глядзіць у акенца мимо камеры туды, і бачна туды. Назіранне за нечым на вуліцы. Так, добре, працягваем. I definitely felt that I wasn't supposed to be here. Так, серверная. Тут може бути шмат корисної інформації. Пум-пум-пум. What's he keeping in all these boxes? Скриночки ніякі. I Квадратов. don't
think it's meant to do this. Ну і так, іскры ў сервернай гэта нешта не ў парадку, падаецца. Я не... О, тут нехта жыве. Ёсць яшчэ нехта. Наше адлюстраванне. Нарэшце, што цікава, вось мы так сябе бачым, так, але калі прыглядзецца. Адвярнулася, ну не вытрымала, тут просто позірка, вітаю, Nine Ravens. Оп. Мы вельмі стомленыя. Добра. О, у нас... Парваная шляпа. Насамрэч, мы толькі зараз прыглядзеліся да сябе. Вельмі стомлены дэтэктыў. Пагрызеныя пазногці. І кавалачкі хлеба. Has Oops. that been there the whole day? Так, гэта будзе не мы. І гэта не мы. Honestly, this is nicer than my apartment. Гэта лепей за мае апартаменты. Ну, мужик, на што працаваў? Easy. Ваучеры, 100 ваучераў, Airbus. А навошта? Камера 2.45. Што там на камеры? Аўтобус. То бок можам паглядзець, што адбывалася каля аўтобуса і хто што там рабіў, так? Я напісаў нейкай лізе. О, гэта месца гэтага менеджера якраз-такі галоўнага. Галоўны менеджер піша свае... Гэта хутчэй за ўсё яго дачка. Як выдаліць гісторыю продажаў на Ізея? Ён не вельмі добра валодае камп'ютарамі. Тата, гэта не Google, не пішы сюды. What's up with these Airbus vouchers on eBay? Ваучеры мы таксама бачылі у не Сафіі, а як яна, Маргарет. Маргарет таксама мае ваучеры. У нас є пальцы і пазногці на іх. Ну, звычайная качка. Ну, ўсё парадку. Да ўжо чым звычайна стрымлю 3.17, то бок не, нармальна. Ну, звычайны час. 3.17 у сэнсе працягвалася 3. Так то нам патрэбна ўжо скончваць. Я там нічога не рабіў. А якая гульня перамагла? Nox. На заўтра буду рыхтаваць віртуалку, каб запусціць Nox у віртуалцы, таму што папярэдні раз не атрымалася запусціць просто так. Калі дакладна яна запусцілася, яна нармальна на OBS не захоплівае. Ну вось. Дарэчы, калі цікава, пераможцу можна заўсёды паглядзець у гэтым самым камандай у чаце пераможца, ну, клічнік пераможца, альбо клічнік winner, альбо на лацініцы можна таксама пераможца увесці, і можна пабачыць, хто перамог. Snooping around, are we? That room is strictly off limits. Можа гэты чел там? I even put up posters. This is for important detective work. Это ён? Ладно, у нас хапае прадметаў, у нас хапае інфармацыі. Так, што на рэцэпцыі адбылося? Софія была скрадзеная. Таму што... Таму што... Софія жадала здаць, ну, карацей, што адбываецца. Sophie got kidnapped. Галоўна не перамога, а ўдзел. Ну, так. There must be more to this. Добра, Софію скралі. Далей. Вось гэта будзе складана. Хтосьці штосьці там, каб прымусіць яго яе маўчаць. Так, хтосьці. Сарэмі бандыт. Пагражаў Софія, каб яна не казала пра...
Так, вось нелегальна імпартаваць салямі. Так. Бэрбас, што Бэрбас нелегальна імпартуе салямі. Невядома, нейкі чэл, так? Прадстаўляе салямі для Манфреда, я думаю, што... Чакайце, гэта поўнасцю ўжо прям развязанне. Давайте, можа быть, нам патрэбна... Мы дакладна больше інфармацыі сабраць не можам. Пам-пам-пам. Давайте возьмем подсказку на усилитель. Яшчэ? I need to analyze the letter and man. I should also see if there is a connection in the office to what's going on in the. I need to have a look at people's peace. Так. Ну не, гэта спалучыць, тыпу, хто каму чаго, так? Давайте. Гэта у нас усё... Інфармацыя ёсць, трэба проста уважліва яе пераглядзець. У нас даволі шмат опцый. Так. Хтосьці на камерах, хутчэй за ўсё, наш альбо... Блин, адно з двух. Альбо гэта наш гэты мядзведзь, карацей, вінны ўсім, ва ўсім, альбо прыбіральшчык. Але прыбіральшчык паставіў знакі на серверной, і гэта значыць, што ён ведае, што там адбываецца, як мінімум. Калі не яго гэтае месца. Я не думаю, што ён тут зусім ні пры чым. Так? Так. Я думаю, што гэта ўсё ж такі прыбіральшчык, так? Але хто ваучары прадае? Ваучары прадаваліся, мы бачылі ваучары, узнікалі вось тут. Вось яны ваучары. Так. Выдалі ўсё. Гэта дакладна пінгвін нейкі ў гэтым павінны. Карацей, сыходзім з таго, што гэта пінгвін, так? Так. Руфус. 3 альбо больш рэчаў. Так, давайте-ка Руфус. Не? 3 альбо больш рэчаў. Блин. Легальна, нелегальна. Ну, гэта дакладна пра імпорт салямі ідзе, так. Вітаю, Метайгорый. Мы зараз, чым мы займаемся? Мы качка-дэтэктыў, які спрабуе разабрацца са справай сакрэтнага салямі на станцыі аўтобусаў, таму што яно з'явілася з ніадкуль. Людзі... Увогуле пачалося з таго, што абеды крадуць. Вось. А потым, калі мы взяліся за справу, вызначылася, што тут цэлая змова. Тут ім нелегальна імпартуюць салямі ў гэтую частку краіны, якую забаронена імпартаваць. І нават скралі зараз аднаго з персанажаў, якая тут на рэцэпцыі была, жирафа. Толькі зараз, па сутнасці, у мяне ёсць усе кавалкі, я проста не магу іх спалучыць нармальна, так? У мяне літаральна ў мяне адкрыта ўсё. Так? Вось яна, усе кавалачкі, усе ўлікі, ўсё, што магчыма. Нікога дадаткова нічога спытаць нельга, но як мінімум мне не падказвае, што можна кагось штосьці спытаць. Тады, глядзіце, працягваем. Хтосьці, можа ён скраў Сафію? Не Руфус, а салямі бандыт, так? Ну добра, а хто мог скрасці Сафію? Мы не ведаем, так? Абсалютна ніякіх падказак, хто мог скрасці яе. Гэта дакладна была не Лора, таму што яна Лоры пісала. Яшчэ падазронае мяса? Дык салямі. Салямі якраз такі ёсць гэтае мяса. Не? Бандыт салямі скраў Сафію, альбо пакрыжаў Сафія, каб яна маўчала аб тым, што Бэрбас нелегальна імпартуе салямі. Гэта я ўпэўнены. Ну, тыпу, акрамя Бэрбас, можа быць, тут імя патрэбна канкрэтнае.
Альбо салямі бандит. Руфус, той, хто представляє хтосьці штосьці там, той, хто представляе невядома што для Манфреда, так? Для кагосьці, зноў жа невядома. Але гэта салямі. Ваучеры. Пачакайце-ка, гісторыя ваучеры для Маргарет. Вось. Там же ёсць, ну, гэтыя ваучеры нейкім чынам замяшаны. Я толькі не разумею. За ваучеры... Што у нас за ваучеры? Бэрбас, Шмарк. Ну, ён нешта прадае. Ён прадае ваучеры. Не. Зразумеў, гэта... Як яна? Маргарет прадстаўляе ваучеры для Руфуса. Вось так яна павінна быць, не? А мяса ў салямі з качкі зроблена? Гэта пытанне. Мы не ведаем. Гэта загадка. Гэта загадка. Таямніца. Ратам пасля знікнення жирафы яшчэ якое мяса з'явіцца, яго не ешце. Так, ну, трэба быць асцярожным. Блин, мне падаецца, ўсё ладна складваецца, не? Але кажа, што 3 альбо больш рэчаў неправільныя. Што цікава, колькасць опцый не змяншаецца, так? Ну гэта Руфус. Гэта ж не Манфред. Манфреду гэта не патрэбна. Руфус атрымлівае ваучеры, так? І у яго ёсць доступ да камеры. Але тады не значыць ли, што ён ведае пра што тое, што адбываецца. Не? Не. Што адбываецца? Карацей. Я не ведаю, які момант ты сышла, але мы ведаем, што Сафію скраў салямі бандыт. Яна спрабавала выдаць таго, хто павінен. Бачыце, тут бачана была, што бойка адбылася. Нейкі салямі бандыт падставіў, карацей... Не, боже, што я кажу ўвогуле? Словы проста вылятаюць з майго рта. Сафію скраў салямі бандыт, таму што яна спрабавала выдаць яго. Ён імпартуе у ўсходнюю частку салямі. Сафію скралі, так. Самае жорсткае гэта тое, што я не магу, у мяне ёсць усё, літаральна ўсё, што ёсць у гульні. Я не магу зараз сабраць нейкіх новых кавалкаў. На мапе ўсё чыста, з персонажамі ўсё зразумела. Я не магу скласці вось гэты сказ, так? Атрымліваецца, што тут увогуле даволі жорстка выглядае. Калі б я мог гэта абнуліць, было б вельмі файна, таму што хацелася б часу, каб на новую ўсё прыдумаць, так? Я думаю, што салямі бандыт пагражаў Сафі, давайте скраў яе. Ой, скраў Сафію. Яна ж павінна была blackmailed. Вось. Ён шантажыраваў Сафію, каб яна маўчала. Ці сапраўды гэта? Чакайце-ка, пераправерым камп'ютар Сафіі. Сафія. Камп'ютар Сафіі. Невядомы нумар, я скажу ім усё. Не трэба. 2:11. Так. Сёння ж, правильно? Гэта падзея. Не указана. Добра. Пагражаў нехта Сафіі, каб яна маўчала наконт таго, што невядома хто. Я думаю, што салямі бэндит, давайте вось так. Нелегальна імпартаваў салямі. Маргарет, тая, хто прадстаўляла ваучеры для Руфуса. Альбо Руфус прадстаўляў ваучеры для Маргарет. Я вось гэтага не разумею. Таму што пра ваучеры узгадваецца у сервернай. Я не ведаю, хто ў сервернай. І я думаю, што гэта прыбіральшчык, так? І у камп'ютары Сафіі. Не Сафіі, пардон, а Маргарет. Я гаварыўся. З імёнамі ў мяне складана. Так, Маргарет, вось яна. У яе ёсць пра ваучеры, і яна можа іх прадаваць. Так.
Паставіў тэлевізор у маім пакоі. Зрабі мяне працаўніком месяца. Ён пагражаў. Руфус пагражаў усім. Это Руфус. Ён стаў працаўніком месяца. Так, я ж правильно? Руфус гэта наш прыбіральшчык. Я зараз просто... блин, ну зноў жа я не павінен хадзіць. Я могу просто паглядзець. Працаўнік месяца. Руфус Эдрис. Але яму так ніхто і не павесіў фотку. Зразумела чаму. Пінгвіны ва ўсім відны. Так, мне падаецца, што... Так, давайте тады. Руфус пагражаў Софіі. Што Руфус... І... Руфус просто пагражаў і Софіі, і гэтаму самому. Так, а Маргарет у выніку у нас давала яму гэтыя ваучеры. Просто мне падаецца, я, можа быць, занадта далёка забегаю наперад, і я не павінен ведаць, што гэта Руфус. Вось, пачакайце-ка. Толькі што я выправіў, і гэта правільна. 3 рэчы павінна быць неправільна, так? Зараз, дагэтуль просто было шмат чаго неправільна, а зараз толькі 3, так? Зараз я магу трошки правяраць. Просто на усялякі я пераправяраю, што дакладна. Это можна так падабраць, у прынцыпе, тое, што... Таму што я, як бы разумею сэнс, але можа быць... О, Манфреда. Ён пагражаў... Просто ён пагражаў і Софіі. Софія сказала, што ўсё раскажа. Ён Манфреду пагражаў. Што Руфус нелегальна імпартуе. Але ваучеры, можа не ў ваучерах тут праблема? Можа апошні сказ не... А чаму тут? І гэта яно не змяняецца, так? Две альбо менш рэчаў неправільная. Лора? Не, вось гэта правильно было про Маргарет. Руфусу. Маргарет прадстаўляе ваучеры Руфусу, так? Салямі? Не, ваучеры. Ну гэта дакладна імпартуе. Што Руфус імпартуе. Так, это правильно. Это дакладна пагражаў. Шкада, што ў жыцці нельга брутфорсіць дэтэктыўныя справы, вымушаны думаць. Не, у мяне насамрэч праблема іншая. Я разумею, у мяне ёсць усе кавалкі. Я не разумею, што ад мяне жадае гульня. То бок у мяне зараз праблема, я зараз змагаюся не... Я ўжо агучваў сваю логіку, так? Адзін раз я рэальна падабраў, брутфорснуў, так? Але я не магу зразумець, што ад мяне жадае, тыпу, дзённік гэта. То бок я змагаюся зараз з дзённікам. Таму што ўсе кавалкі ёсць, як бы. Просто... Ну, Маргарет пропад... Просто я думаю, можа, я нешта неправильно разумею, але я, ну, реально, падаецца, правильно ўсё зразумеў. Так. Дзве альбо менш рэчаў. То бок нейкая штука неправільная зараз, так? Трэба зразумець, якая. Ну, просто Руфус пагражаў і Манфреду, і Софію. Софію Руфус скраў увогуле. Вось такая вось хреновина. Я сюды паставіў пра Софію, і ён неправільна мне такі, ну, неправільна, караць. Што Руфус? Можа, мне патрэбна сказаць, што Руфус салямі бэндзіт? Не, не патрэбна. Нелегальна імпартуе, так, салямі. Але вось гэта не змяняе нічога. Ланч, кейкс... Басыс. Гэта штука нічога не змяняе. Але тут сказана, што дзве альбо менш. Мне цікава, што гэта як памылка не лічыцца. Гэта дакладна ваучеры правільна. Але гэта ўсё не мае ніякага сэнсу.
Ну, нелегально імпартують тільки салямі. Нічого. Блін. Я не разумею, что я роблю, что не так у меня в этом сказе. Одно слово некое неправильно, как вы разумели. И по тому, как я тыркаю... Ён нелегально продае ваучеры. Про гэта патрэбна было сказаць, не про салямі. А божухна. То, што я так ведаў. This is what Rufus and Margaret were doing with the vouchers. Просто як бы я ведаў, я просто думаў, што мне патрэбна про салямі сказаць. It might be illegal, but this wasn't what I was here for. I needed to catch the salami bandit. Ну і так, і атрымліваецца, што ён просто выглядае Руфус па... Гэта... Руфус тут. Просто я здзіўлены, што не салямі бандит. Але ён пагражаў, то бок, ну, я думаў, што Руфус пагражаў двум. Атрымліваецца, салямі бандит не ён. I quickly needed to find out where Sophie was being kept. I also couldn't let the salami bandit get away with this. Ваучеры на поездки на автобусах. It was finally time to find out Я who просто was думаў, што behind everything. Я думаў, што ваучеры гэта частка схемы па правозу салямі. Але я памыляўся. Ну, тыпу, гэта не тое. Раптам гэта Софія, можа быць. Крадзеш. Софія і гэта самае. Дома у салямі бандыта. Пачакайце-ка. А тут ёсць варыянт серверс от Rufus Office under a box, не? У скринце. Добре. Я на автобусе? Блин, что за лухта? Я повинен собрать... Я могу собрать больше информации, не? Просто як я повинен до этого здогадаться. Где может быть София? София, это не там? Не там. Просто у меня по сутности есть усе кавалки. I don't think. What's he keeping? Почекайте-ка, я тільки зараз зрозумів попереднє. До речі, ось там можна було зрозуміти, що це місце Руфуса, там книги його є. Ага. І телевізор є. Ну так, я неуважливо просто глядів. Адзінае, што у папярэднім гэта значыць, у меня просто я насамрэч ще памыляўся. Гэта атрымліваецца, што Руфус пагражаў Манфреду, што ён раскажа пра тое, што ён нелегальна прадае гэтае самае. Не, штосьці не зразумеў. Можна папярэдняе? Пачакайце-ка. Руфус шантажировал Манфреда, каб ён молчаў аб тым, што Руфус нелегальна прадае ваучеры. Маргарет прадастаўляла ваучеры для Руфуса. Добра, окей. Яны просто на гэтым грошы зараблялі. Тыпу ваучеры, якія каштуе 100 шмекеляў мясцовых, так? Ён будзе... Ну, ён атрымліваў... Ён прадаваў за 80, а атрымліваў за бесплатно, то бок, ну, разумееце, так? Кто у нас салямі бандит? Это важное питание. Так, новые. Так, бэг, где там? Салями, бла-бла-бла.
Вось ён бэк. Я думаю, што ў нас Манфред гэта самі бандит, таму што яго Фредді і яго... Не? Не тое, не Манфред? Пачакайце-ка. У каго ёсць... Блин, это ж Манфред. Ну гэта ж павінен быць Манфред, салямі бандыт. Пам-пам-пам-пам-пам. Я менш за ўсё разумею, дзе, куды падзелася Сафія. Таму што яна не магла... Ну, я не ведаю, куды яна могла сысці. Я нідзе няма. Адзінае, што яна можа на паркоўцы быць. Вось адзінае, што мне ў галаву прыходзіць. Курыся салямі бэндыт, бо на ейных страмах каўбаскамі мераюцца. Маеш рацыю. Мы раскрылі. Усё, чат, выходзім. Где тут? Save and quit. Разобраліся. Чат, я жадаю скончыць гэтую справу. Прям закрыцця, таму што мы літаральна, падаецца, апошні вось гэтыя дзве скласці, і мы перамаглі. Я не верю, гэта поўная лута. Пуп. Я зараз спрабую забрутфорсіць гэту штуку. Ну, вось гэта памяншае, так? Яна ў аўтобусе. Тады на станцыі. Не? Так, яна ў аўтобусе. А, там было не на станцыі было патрэбна сказаць, а ў офісе. Добра, я зразумеў. That's where she is being kept. Аўтобус просто зачынілі. It's important that I stayed calm now. I couldn't alert the culprit. Or all of this will have been І ў гэтаму for nothing. павінен Манфред, I таму што ён needed там to first знаходзіцца. figure out who is behind everything, so I could confront them. Яго дастаткова сілаў, каб ён жадае пазбавіцца ад Фредді. Іх падобныя гэтыя самыя. Хто мог дарагую сумку яшчэ насіць вось такую? Ці можа гэта быць Руфус? Я не думаю, што гэта Руфус. Таму што якраз такі шантажыраваў Руфус яго за... Look what you've... Now everyone is dilly-dallying around instead of doing their work. Was that Разлавана. different before? Так, што ты думаеш наконт Руфуса? Rufus Sedaris like? Not the greatest janitor, but he came with the building. Добра. Have you seen Sophie's resignation? No, I can't say it comes at us. She never particular. It's difficult. Так, ладно, ён ні халеры мне інфармацыю не прадстаўляем. А чаму не Манфред? Манфред ж падыходзіць. Ну гэта ж не Руфус, не. Гэта Манфред, прям Манфред. Таму што... Гэта ж Фредді, яго ж сумка. Пачакайце-ка. Ён хацеў падставіць... Пачакайце-ка. Адбылося нейкае... Мне... Слухайце, а што калі Манфред хацеў запіхнуць салямі у сумку нейкага трэцяга персанажа, так, каму павінен быў перадаць, але пераблытаў сумкі. То бок Манфред па сутнасці павінны ў гэтым, але ён падсунуў салямі не ў тую сумку, за гэтага Фредді забраў яе. Прыбіральнікам дастаўся разам з будынкам. Ну і гэта выраз, можна сказаць, такі, то бок па сутнасці ён тут працаваў яшчэ да таго, як яны атрымалі гэтую станцыю, ну гэты офіс. То
То бок ён быў тут раней. І ён такі, ну ладно, я замену искать, шукаць не буду, просто пакіну як ёсць, правильно? А хто? Ну, гэта ж ўсё роўна... Гэта ж Барыс не ведае пра гэтую сумку нічога. А гэта дакладна сумка вялікая для жанчыны, мне падаецца. Таму Лара і Маргарет і гэтай самай Сафія выпадаюць. Гэта аўтобус, гэта ўсё не тое. Я зараз спецыяльна неправільныя. Не, нельга так. Ось так зробім. О, гэта не тое. Гэта не тое. Ну не аўтобус жа. Слухайте, я тут не разумею. Ну, Манфред, я думаю, што Манфред Салем Бэндит. Калі гэта не Руфус, то гэта Манфред. Таму што ёсць за што яго, ну, пагражаць яму. Плюс яшчэ, ведаеце чаму? Вось гэта нататка. Дарагая Інгрид, вось ад Манфреда, напісана тым же самым почеркам, што і рэшта. Правильно? А, нататка. Я зразумеў. Глядзіце, нататка, дарэчы, Bonjourno everyone, вось гэта вось нататка, яна была на Сафіі напісана. Калі першыя літары чытаць, то вітаю ўсіх. Ну, не вітаю ўсіх. Маўчы, альбо з табой нешта здарыцца, or else. То бок гэтую нататку можна прачытаць яшчэ так. Be quiet, or else. Вось так, таму так дзіўна напісана нататка. Так. Справы ідуць лепей. Ну, блин, Манфред тут просто без варыянтаў, так? Манфредам шантажировали. Але чаму вось гэта не... А, чакайце, вось гэта. Ідэнтычна яно тады супадае. Чаму я не магу атрымаць... Опа. Вось так павінна быць, не? От, блин. Няўжо я неправільна падумаў на Манфреда. Барыс, Фредді, Манфред, Руфус. Да я не ведаю, чат. Я, можа, неправільную камбінацыю нейкую падбіраю? Я лезу ў інтэрнэт. Таму што... А чаму ты... А можам почерк параўнаць Маргарет? А ў Маргарет няма нататак ніякіх. Просто не існуе. Я збіраюсь зараз уже, можа, ў інтэрнэт палезу, таму што я жадаю скончыць, а часу у мяне ўжо прям я засядзеўся. Гэта... Так... Гэта не почерк Лоры, гэта не почерк Сафіі, гэта не почерк Маргарет. Вось Маргарет чэс напісала. А, не, пачакай, гэта почерк Сафіі. Гэта яна пакінула нататку увогуле. Сафія. А вось гэта тады, пачакайце, хто... Это ж абедзве Сафіі павінна быць. Тады гэта атрымліваецца Маргарет. Маргарет, Сафія і гэта і Лора. Гэта не яны, ніводная з іх. Самае бліжэйшае гэта, калі правільна я разумею, вось гэта Сафія.
Сам подобный почерк. Ну, Софія ж не може бути, ну, сама себе. З іншого боку... Ну, блін, я не ведаю. Я ж спробувала видати, ну, Манфреда. Давайте я залезу. Я просто, я прям... Блакитная осадка, кто писал? Блакитная осадка возникала у нас... Я-то ведаю хто, я упомню, что это Манфред. Мне просто падаецца, я неправильно зноў збіраю вось гэта... Ну, я не могу продраться сквозь літаральна... Ось, блакитная осадка Манфред піша. Ну, гэта яго ліст. То бок я ведаю, што ён бандыт, просто я неправильно зноў не могу скласці сказ. Я зараз пошукаю. Dark Detective, Secret, Salami Bandit, Salami Bandit, Answers. Так. Так. Мне не про мяшки патрэбна было б казаць, а про почерк. Handwriting, я не заўважу, што тут ёсць такая штука. Вось так. Тое, што я прагаварыў некалькі разоў. Я прагаварыў гэта некалькі разоў, я не зразумеў, што ад мяне зноў у мяне праблема, я не разумею, што я павінен быў напісаць. Не, да я разумею, я ж прагаварыў гэта, просто што я не зразумеў, што мне патрэбна гэта канкрэтна запихнуць у кнігу. У мяне, дарэчы, часта такое. Прям часта, калі ты такі, да я ж ведаю, ну, тыпу, у чым праблема? Што я не так раблю? У мяне в універы такое было. Я крацей, я ўвогуле, я тэсты ненавіджу. Я ненавіджу тэсты, таму што асабіста калі патрэбна запоўніць вось гэтыя розныя пропускі, таму што я пішу туды не то, што той, што ад мяне чакаюць. Ironic that his handwritten note meant to frame Frederson. Я звычайна у тэстах у мяне трэць маіх памылак. Гэта вось такія памылкі, тыпу не памылкі. Ну тое, што я ведаю, але проста я не зразумеў, што ад мяне жадаюць. Ended up incriminating Manfred instead. Something was missing here. Who else was involved with this? Хто в этом забыл замешаны? I just had to organize my thoughts. Хто рабіў працу для яго, так. Хто дапамагаў Манфреду? Яму патрэбны Барыс быў для гэтага. А, не, пачакайце-ка. Ну, яму патрэбны быў Барыс для імпарта. Так. Але яму у Софіі патрэбна было. Тая ж херня з тэстамі. Тэсты маюць праблему, таму што іх... Чалавек, які іх стварае, ім падаецца, што гэта відавочна. Але гэта ў яго, ну, думках відавочна. А я гатовы паспрачацца, у мяне так... Асабліва, ведаеце, бываюць тэсты, у якіх ты чытаеш, і там, па тыпу, абярыце адзін з варыянтаў, а ты такі, яны ўсе правільныя, альбо ўсе неправільныя. І я магу патлумачыць, ну, напрыклад, яны ўсе неправільныя, я магу патлумачыць чаму. І я думаю, што менш неправільны вось гэты варыянт, але яны ўсе неправільныя, вы не маеце рацыі. Тут няма правільнага варыянта, а няма такога опцыі, тыпу, ўсе неправільныя, проста адсутнічае. Так. Софія гэта вораг Саламі Бандыта, таму што яна сустракалася з Барысам і Саламі Бандыту патрэбны быў хтосьці, хто пераканае Барыса ў той, каб дапамагчы, так?
Ні? А, ён... А. Believe Sophie managed to talk Boris into this. Гэта, карацей, Манфред выкарыстоўваў Сафію, каб яна пачала дапамагаць. Не, ну я думаў, што яна дапамагае, просто сказ быў пабудаваны так, быццам бы яны ворагі, я таму ворагам увёў. Ну просто Сафія дакладна ў гэтым удзельнічала таксама. Aha! I had it all Як figured мінімум out ведала. now. It was time that I confront the culprits. Тэст сапраўды лайнуў. Так. Звычайна ёсць такі варыянты, ўсё няправільна. Ну, звычайна ёсць, але не заўсёды. Альбо няма варыянта, тыпу, ўсё правільна. Альбо табе кажуць, абяры адзін варыянт, а ты такі, яны ўсе правільныя. Альбо з іх, з 3 варыянтаў 2 правільныя. Я магу даказаць чаму. Просто таму, што вельмі важна, якія словы выкарыстаны. Чалавек, які піша, разумееце, яшчэ тыя, хто піша тэсты, часта яшчэ пішуць тэст так, што неправільныя варыянты, яны альбо крыху зусім неправільныя, так? Альбо яны просто пішуць, каб запоўніць месца, такое адчуванне. Вось, ну просто каб былі опцыі больш. Таму што яны-то ведаюць правільны адказ. Вось, яны пішуць ад балды што-небудзь, змяняючы слова. Я такі, гэта можна па-рознаму прачытаць. I had to free Sophie. Так, звараем Софію. Лора. What happened? What's going on out here? Часам наадварот накіравана ўскладаць фармулёўкі, бо калі спытаць наогул проста, выглядае надта проста. А вось гэта абсурдна яшчэ. Ведаеце, типу, у тэстах яшчэ робіць такі прыём, абсолютна абсурдны, на мой погляд. Напрыклад, ёсць тэрмін нейкі, які выкарыстоўваецца, і на яго ёсць тлумачэнне. І справа ў тым, што цябе пытаюць, типу, ці правільнае тлумачэнне гэтага тэрміна. А там выкарыстана, прапушчана адно слово, якое не вельмі прынцыпова змяняе ўсё. Альбо, ну, типу, ты можаш зразумець, што, ну, типу, агулам тэрмін правільны, так? Ну, як бы ок. Вось, а табе патрэбна вось гэтае слово канкрэтнае прапушчанае было зразумець, што яно там прапушчана, і з таго, што яно прапушчана, тады ўсё тлумачэнне неправільнае, вось эта херня. Бесіць. Why is everyone yelling? This looks dramatic. It's kind of a long story. And guess who deduced said long story? The Разобралися. one and only Duck Detective. Read the room. Блін, да камон. Самый удалый момент был. This is how everything went down. The Britzel Bearbus branch was suffering losses and had their budget cut as a result. Manfred, worried about the financial stability of his family, felt himself backed into a corner. This is when he became the Salami Bandit. He made his grand plan of salami smuggling and realized he couldn't do this alone. He recruited Boris, since it would be easiest for the bus driver to load and unload the wares discreetly. The bus would go through a customs check at the Salsiccia bus station first. And then Boris would take a detour to get the salami and load it onto the bus. This is why the buses always had a huge delay. It wouldn't be easy to talk Boris into crime, so Manfred convinced Sophie to join the team. Boris's obsession with her would make it easy for her to manipulate him into helping with their plan. Everything was going well until the Duck Detective, that's me, infiltrated the office. Freddy was meant to be the scapegoat for the crime, but I'm not fooled that easily. Sophie began getting cold feet and ultimately wanted to confess to the police. Manfred couldn't have this, so he interfered. In an outburst of panic, he abducted her and hid her in the luggage compartment of one of the buses. And this is why Manfred stole Laura's lunch! Карацей, і ось таму Манфред скраў абед Лоры.
Глядзіце, карацей, зараз пераклад і хутка наганю таго, што расказвалася. Я думаю, ўжо ўсё, ў прынцыпе, зразумела, але па сутнасці Манфред займаўся кантрабандай салямі. Я ўжо пракавурваў гэта нават. Манфред займаўся кантрабандай салямі для таго, каб зрабіць сабе грошыкаў. Насамрэч, там ёсць яшчэ сайт, штука, гэта продаж ваучераў ў кампаніі, але гэта, як вызначылася, не звязана насамрэч. Напрамую не звязана. У выніку атрымліваецца часткай гэтай справы ўсё была Лора, не Лора, выбачаюсь, Софія Жираф, якую ён падгаварыў, каб яна пераканала Барыса, вадзіцеля. Вадзіцель перавозіў, калі перавозіў салямі, ён, па сутнасці, падбіраў іх пасля праверкі, крыху вяртаўся, скажем так, і забіраў, карацей, салямі і перавозіў. За гэта аўтобусы спазняліся ўсе на некалькі гадзін. І таму у нас ёсць такая перагружаная праца Лора, якая бясконца тлумачыць кліентам, што яны могуць і чаго нельга, і па тыпу ўсё ў парадку, спазняемся, нічога такога, проста для таго, каб яны маглі праварочваць гэтую штуку з салямі. Таму Лора не ведала, што ёй прыходзіцца аддувацца за тое, што яны робяць. What? Everything is figured out, but who is truly guilty? Manfred, Sophie, and Boris are all involved in the smuggling. Who should get arrested for their crimes? Не, ну з усіх трох сам больш за ўсё накасячыў Manfred was Манфред. the mastermind behind everything. Should Manfred get arrested? Ну, вядома, He is the reason this all started in the first place. Манфред парушыў больш штук, чым Софія. Софія менш за ўсё ўвогуле парушыла ўсяго. Усе гэтыя справы з кантрабандай херня, галоўнае, што Бленч скралі. Так. Of course he should be arrested. What about Sophie? Without Софія? her, the smuggling wouldn't have been possible. Так, але нелегальнага яна нічога не зрабіла, таму што яна ведала, яна адзінае, што не зрабіла, гэта не данесла. Яна яшчэ, ну, можна прыплесці, што яна па тыпу у змове была. She manipulated poor Boris into taking the salami. Вось, але across the залежыць ад border. таго, колькі яна атрымлівала за гэта. Should Sophie get arrested? Не. Manfred clearly was the one who gave the instructions. Sophie was naive to follow along, but I don't У нас believe she is недастаткова truly улік blamed. на Софію, каб яе, ну, абвінавачваць. Boris was at the end of the chain. Had he refused to take the salami on board, the plan would have not worked. Барыс ведаў, што ён займаецца кантрабандай, і ён павінен атрымаць саме за кантрабанду. Boris get arrested? Так. А вось Барыс у нас яму не пашчасціла. Might have not realized what was going on Он, entirely. можа, не наразумеў, але яго праблему. But that doesn't mean he's not liable for engaging in the smuggling. All right, I've made up my mind. I will report to the state police. Manfred Boris. And I do it again! Anything to secure my family's well-being. I'm not sure grand-scale salami smuggling was necessary for that. How Контрабанда else салями. was I Ух. going to cope with all the budget cuts? If anyone actually worked in this office, we wouldn't have such terrible performance in the first place. Дик чел, дик ти все одно проблему вирішаєш не з того боку. Hey, I work. Yes, and then you keep asking for promotions. How am I going to give anyone a promotion if we have people baking cakes during working hours? And while we're at it, Rufus! How dare you embezzle money from the company? Ну ось Руфус і Маргарет так само яны цягнулі грошы з кампаніі, і гэта як бы так само прывяло, ну типу, яны дадалі ў гэта ўсё. Then threaten me! That's... Rufus said we're only doing that until his book takes off. And then I'll play the lead alien in the movie adaptation. Look who's going to jail now, Manfred. Ну Руфус, так ти так само Not він. me, that's for sure. Ну, парушэнні і у Руфуса так само ёсць. У Маргарет так само. Я не думаю, што гэта прям парушэнні такія, што ў турму прямо яны пайдуць. Вось, але штраф павінны быць. I stand by what I said.
I regret nothing. The police? I didn't do anything. You know very well you assisted in organized smuggling. I didn't. I thought I was helping Sophie. She said her cousin was ill. And the only thing that would make her happy was the salsiccia salamis. А, ён увогуле не ведаў. Ну, ён увогуле яго падманулі на конт гэтай токі. Ну, гэта мы да раней не ведалі. Карацей, ён кантрабандай салямі займаўся, таму што думаў, што дапамагае Сафіі, але ўсё роўна... Пардон, чел, цябе проста падманулі. But look at him. He's such a nice guy. I don't believe he could ever do something wrong. He, has, though. Ignorance is no excuse in the eyes of the law. Wow, you really did quack the case, Mr. Duck Detective. Quack the case. Ну, по типу, ладно, не You're буду just as тлумачити. cool as I imagined. Not now, Fredderson. The truth. The truth. Блін, чат, мы прям засядзеліся. Mistress. Але гэта канцоўку ўсё глядзім. But it is my duty to throw bread to the fine beak of Lady Justice. Карацей, 98% людзей вырашыла пасадзіць Манфреда, 66% людзей вырашыла пасадзіць Сафію, і 71% вырашыў пасадзіць Барыса. То бок, па сутнасці, людзі збольшага сярэднестатыстычна пасадзілі ўсіх. Вось такая справа. Crack the case, так. Пра гэта. Толькі там quack the case. Я просто каламбуры перакладу, гэта жесть. Блин, кайфовая гульня. У мяне, калі што, я набываў гэтым самым і гэтым бандлам, так, і таму ў мяне адначасова і наступная частка таксама ёсць. Стрым можна ў працоўны табель занесці. На жаль, так это не працуе. Гэта значыць, што проста трэба, калі я не паспяваю сёння на працы, а штукі зарабіць, то я буду проста дадатковыя гадзіны сядзець. Ну, вось і ўсё. Вось што гэта значыць. Добра. Я вас буду зараз перадаваць, таму што мне трэба бегчы. Але гульня файная, кайфовая. Яна хоць і напісана, што яна з 2,5 гадзіны праходзіцца, але, як звычайна, я ніколі не праходжу, як напісана на How Long to Beat. Калі ведаць, што рабіць, то, блін, яна праходзіцца за паўгадзінкі, можа. Так, у нас зараз ёсць... Хто у нас ёсць? Нікога няма, на жаль. Чат. Oh, crap. Блин. Яшчэ не канец. I completely forgot to collect my payment. Мы грошы ад Лаўры не атрымалі. Everybody already went home. How І ўсё am ж I домой going to паехалі. pay for the bus? І ўсё. Guess I'm walking home. Эх. О, Фредді, давай. Need a ride? I just booked this one. It's been such a long day after all. Давай, вези. No, thank you. Серйозно, ми навіть... Настільки нам Фредді не прибити. Фредді нормальний Come хлопець. on, it'll be fun. Plus, you must be tired after all the detective work. I really don't. Please? Yeah, fine. Пригоже зроблено. Мені він подобається візуально. Ну, якраз таки за що вона Now I просто зроблена, finally вельми have time to кайфово. tell you all about my ideas for your social media. Please don't. I could get you tons of publicity. No. And imagine, we can team up, Absolutely not. and I can be your sidekick. Тоді реально ожидаю команду. Ось зараз концовка. Так? Не будеш ще саме пасати траву? Добренько. На завтра у нас Нокс, калі з ім усё будзе добра. Калі будзе не добра, то хутчэй за ўсё будзе вось гэтая Mio Memories in Orbit. Вось, я паспрабую... Я не ведаю, колькі яна па часе на праходжанне, але калі я выканую пэўныя штукі ў гульні, то я магу вам раздаваць ключы на яе. Вось, гэта... Я не ведаю, колькі ключай, можа нават адзін толькі. Паглядзім. Таму
паглядзім, я з Ноксам буду разбірацца сёння і спадзяюся, всім будзе ўсё ў парадку. Калі не, то Міо, калі што, у панядзелак мы ў любым выпадку Міо гуляем, і ў аўторак сераду мы далей працягваем Hollow Knight. Такі прыкладна план. Давайте глядзець. Зноў жа, я яшчэ апошні раз пераправяю, ці ёсць хто? Не, нікога няма. Добренька. Тады да пабачэння. Добрага вам дня.